Сябры, всех вітаю на нашем экстрэміскім канале. Ставім лайки, пішам каментары. Сёння можна будзе, калі каментары насамрэч па справе, тое, што тычыцца эфіра. Пішам каментары, пытанні, таксама іх будем сёння абмяркоўваць. Вы все ведаеце, што я праводзіў дэбаты. І я, як мадэратар, канешне, не мог шмат чаго казаць, шмат як рэагаваць. То бок я стараўся з усіх сіл быць нейтральным. А сказаць было шмат чаго. І зараз я вырашыў гэта зрабіць. Якраз пачынаюцца выбары, і мы сёння абмяркуем усе спісы, іх праграмы, і абмяркуем іх з Владимиром Джигаром і Александром Атрощенком. Вітаю. Добрый вечер. Мы ўсе не ўдзельнічаем у выбарах УКР. Ад нас не ідзе ніякая каманда, таму я лічу, што мы сваё асабістае там нейкае мнение можам выказаць, суб'ектыўнае яно будзе. І гэта, я лічу, што можа паўсплываць на самі выбары, можа памочь людзям разабрацца, але ж гэта таксама будзе іх выбар, як бы галасаваць ці не галасаваць, прымаць удзел ці не прымаць, за якой спіс там і так далей. У мяне адразу такое, давайте я пачну з пытання. Мне цікава, як вы лічыце зараз спачатку стрыма і будзеце лічыць потым, калі мы ўсё абмяркуем. І пытанне простае: ці трэба ісці і галасаваць за які-небудзь спіс, то бок удзельнічаць у выбарах УКР? Як лічыце? Хто пачынае? І хто заўгодна, у нас тут няма. Я лічу, што, безумоўна, трэба ісці галасаваць на гэтыя выбары, таму што гэта, як не верці, гэта адзіны такі прадстаўнічы орган беларусаў, дзе яны сапраўды могуць выбіраць. Плюс я не лічу, што тая крытыка, што мала людзей у гэтым взялі ўдзел, яна так абгрунтаваная. Я лічу, што выборы в КС, гэта в КР, гэта такі цікавы нават для свету досвед, потому што мы бачым, што шмат дзе агульнае выбарчае права дае збоі. Людзі галасуюць за папулістаў, галасуюць за розных дзіўных палітыкаў, якія шмат абяцаюць. А тут людзі, якія галасуюць, людзі, якія асабліва ідуць на гэтыя выбары як кандыдаты, яны сапраўды плацяць сваю цэну, бо за гэта ведуць, пачынаюць крымінальныя справы, цягаюць сваякоў на допыты і так далей. Таму лічу, гэта такая новая, эксперыментальная, але дастаткова цікавая форма палітычная. Вова? Я, в принципе, тоже согласен, что идти голосовать нужно. Во всяком случае, понимаете, тут же какая ситуация, люди вообще, белорусы, они никогда по-нормальному не участвовали в таких реальных выборах, когда всем дают возможность высказаться, когда есть действительно большое количество различных кандидатов, и там различные программы есть. И в конце концов, я думаю, с белоруса не убудет, если он это сделает. Поэтому чем больше людей проголосует, безусловно, тем сильнее будет этот орган, тем будет больше, наверное, возможностей спрашивать с этого органа. Я очень, конечно, надеюсь, что проголосует большее количество людей, чем в прошлый раз, но, честно говоря, верю в это я очень слабо. Асабліва пасля таго, што сёння выйшла на нашай ніве, мы гэта пры канцы абмяркуем таксама, таму што там шмат інфармацыі іншай з'яўляецца. Вось, гэта ўсё понятно. Я таксама мяркую, што, канешне же, трэба, я буду галасаваць, я не буду казаць, за які спіс. Я лічу, што калі б прагаласавала 50-100 тысяч чалавек, так, то гэты орган быў бы, можа, зараз такі самы моцны з усіх, якія ёсць. Самы моцны з усіх. Вось таму што гэта была відавочна такая вялікая падтрымка. Но гэтага не адбудзецца, на жаль. Што ён павінен быць моцным зараз? Вось у мяне, напрыклад, сумневы. Таму што вельмі шмат чаго не адпрацавана. Напрыклад, я хацеў бы прагаласаваць, але не смогу прагаласаваць.
Таму што ў мяне няма беларускага паспарта нават пратэрмінаванага. У мяне іншы дакумент еўрапейскі, таму я лічу, што гэта пытанне не было вырашана. На мінулых выбарах я таксама не мог галасаваць. Вядома, што трохі дзесьці лагічнае рашэнне прынятае, што людзі толькі з беларускімі паспартамі ці з паспартамі Новай Беларусі могуць галасаваць, але гэта пакідае за бортам шмат людзей, якія знаходзяцца в такой сітуацыі, як я. Напрыклад, чамусь я не разумею, чаму не можа прагаласаваць, напрыклад, Івонка Цурыла на гэтых выбарах. Я лічу, што было б слушна, каб яна магла. Шмат іншых дзячоў там беларускай дыаспары, які ўжо можа і даўно з'ехалі, але таксама могуць уплываць на палітычныя працэсы. Гэта я лічу, гэта недапрацоўка дастаткова моцная. Плюс ёсць іншыя недапрацоўкі. Напрыклад, мы не ведаем, што адбудзецца, калі беларускія спецслужбы пайдуць на нейкую правакацыю. Напрыклад, за нейкі спіс прагаласуюць там, не ведаю, палова БРСМ. І што мы будзем рабіць з МКС, у якім будзе там 90% людзей, якіх прывялі беларускія ўлады, і яшчэ гэта будзе ўплывовы орган. Я лічу, што пакуль дастаткова бяспечна і дастаткова цікава паглядзець на ім у такой фармаце песочніцы, дзе палітыкі трэніруюцца і паказваюць сябе. Так, згодзін. Тым больш, што ўжо, калі былі адны з апошніх там апытанак, і там было відавочна вялікі ўкід за першы спіс, з якога мы сёння пачнем, ваш голас. Там адразу бачна было, што боты набеглі і за іх там вальнулі. І калі у КР3 было галасаванне за адзін дзень, і там адсачыць такой масавы ўкід было прасцей, то зараз будзе колькі там 5 ці 6 дзён, і за гэты час якраз ўкід зрабіць дастаткова проста. Што, пераходзім па спісам? Нешта хацеў сказаць. А что же остается? Переходим? Все, погнали. Значит, спіс номер 1. Называется «Ваш голос». Лідар Андрей Колас. Значит, гэта такі антисістэмны спіс унутры выбараў УКР. Значит, што яны кажуць? Што калі КР не пачне працаваць за 90 там ці за 90 там колькі-то дзён, яго трэба распусціць. Працаваць. Правда, я тут не ведаю, што казаць, што такое праца. Далей, значыць, яны будуюць сваю кампанію больш зараз на крытыцы цяперашняй Координаційнай рады. Гэта зараз модна крытыкаваць, усе крытыкуюць. У сваёй праграме яны называюць КР імітацыяй прадстаўніцтва, прапануюць здаць новаму складу там 90 гэтых дзён, каб даказаць сваю эфектыўнасць. А калі ў выніку не адбудзецца ініцыяваць роспуск, ключавыя тэмы, гэта галоўнае. Значит, публічная справаздачнасць дэлегатаў. То бок гэта дэкларацыя о доходах, там аўдыт. Далей адмова ад грантаў, практычная дапамога дыяспары, КС, практычная дапамога дыяспары. Юрыдычная падтрымка, ВНЖ, працаўладкаванне, адаптацыя, адукацыя на беларускай мове, падтрымка студэнтаў і бізнесу. Як вам праграма? По мне так вельмі добрая праграма, толькі мне падаецца, гэтая праграма яна дэманструе, што людзі з гэтага спісу вельмі слаба разумеюць ролю КС. Шмат хто займаецца там дапамогай дыаспары, дапамогай, людзі з'яўляюцца актывістамі, займаюцца адвокасі. Я не разумею, як гэтыя людзі, калі патрапяць у КС, яны змогуць больш эфектыўна рабіць гэтыя рэчы. То бок шмат і ў гэтым спісе, і ў іншых спісах людзей, якія сапраўды робяць добрую справу, займаюцца палітыкай ці займаюцца там дапамогай у адаптацыі тут. Але гэта не роля КС, на жаль. Роля КС гэта прадстаўніцтва беларусаў. Я так лічу. Вова? Да, я смотрел все стримы, которые вел ты, я смотрел стримы, которые были посвящены Координационному совету, там, условно, на Еврорадио. И понимаешь, когда я слышу вот это, что вот мы тут придем 90 дней, мы тут что-то кому-то будем проверять, а если что, потом мы там распускаемся.
то да, действительно, КС, по сути, это абсолютно не тот орган. Во-вторых, я не услышал действительно посредством чего они будут это делать. Ну, то есть, вот, предположим, они взяли абсолютное там большинство, и они кого-то как-то смогут заставить в Европе показать какие-то там данные, там доходы, либо они смогут помочь людям с ВНЖ. То есть, действительно, люди не понимают, как работает все эти алгоритмы на территории Европейского Союза, вообще в каждой отдельно взятой стране. Но да, на фоне того, что всем модно, круто критиковать, говорить, что вы все делаете неправильно, мы сделаем вот так, только мы не объясняем, как мы это будем делать. Выйти можно, но я смотрел даже те ненакрученные опросы, я не вижу большого энтузиазма у людей касаемо этого списка. Но смотрите, што цікава. Цікава тое, што калі б у спісе не было людзей, якія ўжо былі ў КР, так, і калі б не ведалі, што як працуе, ну гэта адно, то бок, ну, людзі ніколі не былі, яны не ведаюць. Але ж у гэтым спісе ёсць людзі, якія былі ўжо ў КР. І мне вось цікава, калі яны сваю праграму гэтую рабілі, чаму ці ўдзельнічалі тыя, хто былі там у КР, ці не ўдзельнічалі, вось чаму так адбылося, што насамрэч праграма не для выбараў КР, гэта праграма нейкае стварэнне нейкіх ініцыятыў розных там, ну я не ведаю, што там. Вось, то бок, ну такая дзіўная праграма. Просто таму... такая логіка, што калі ты хочаш займацца дапамогай, напрыклад, у легалізацыі, то ты ідзеш, адкрываеш, не ведаю, фірму юрыдычную, якая людзям дапамагае, можаш гэта рабіць пробону. Навошта ты тады маруеш свой час на гэтую раду? Ну вось просто, вось як сяброўства ці прадстаўніцтва Андрэя Коласа ў КС вось дапаможа яму, ну, дапамагаць беларускім легалізацыі. Здаецца, наадварот, у яго будзе значна менш там вольнага часу. Ну, шмат у Беларусі апазіцыю цкавалі такімі аргументамі, што а што вы зрабілі, вы хоць адзін там дзіцячы садок адчынілі ў сваім жыцці. Ну вось праблема такіх аргументаў у тым, што гэта не роля апазіцыі. Роля апазіцыі прадэманстраваць, што ты ёсць такой палітык, у цябе такія погляды, і вось заваяваць давер людзей, нешта хочаш зрабіць там на ўзроўні прыняцця законаў, там пайсці парламент, ці ў наш выпадку проти парламент. І тут я бачу, што людзі сапраўды не разумеюць ролю парламента. Ну и гляди, Саша, я хочу немножечко добавить. Я вообще, вот это, наверное, касается вообще всех списков. Люди не понимают вообще, что такое КС. То есть в моем личном понимании, КС это должен быть инструмент. То есть КС должен помогать, должен как-то собирать всех вместе, должен продвигать, лоббировать какие-то вещи, но это надо делать всем вместе. Если кто-то приходит в КС с идеей, так, самофинансирование, хорошо, у вас есть такие доноры, которые там, ну, условно, какие-то физические лица, которые готовы это делать, или как, по-вашему, это будет? Ну, гляди, прапанова Коласа. Адмаўляемся ад грантаў, нам яны не патрэбны, а кожны чалец КС по 100 евро ў месяц укидывае, і КР жыве добра. Як вам гэтая ідея? Вось калі б вы былі чальцамі КР, вы б кожны месяц укидывалі, акрамя таго, што вы марнуеце свой час, так, ну, а там часу патрэбна шмат. Вы яшчэ павінны для таго, каб гэта інстытуцыя там неяк існавала, трэба яшчэ кожны месяц по 100 евро, там, ну, напрыклад, укидываць. А на что этих денег хватит? Ну вот условно, на что этих денег может хватить? Не, ну гляди, чакай, смотри. Ось на гэты 2 гады
калі казаць пра тыя грошы вось гэты з кейсам Мельнікавай, што яна там скрала, не скрала, я не ведаю, колькі там 120 ці колькі там тысяч $, так? Калі іх разбіць на 2 гады, атрымліваецца па 60 тысяч у год. Гэта атрымліваецца прыкладна там 5, нехай 6 тысяч евро у месяц на КР было закладзена. Я насамрэч не ведаю даже на што, хаця я быў у КР, але ж я даже не ведаю на што. Я так понимаю, што на працу секретарата, на медиагруппу і на нешта там яшчэ. Вось. Таму можа і хопіць, але ж... Так это же, понимаешь, медиагруппа и секретариат — это такие структуры, которые, они помогают. То есть это какой-то такой став вокруг Координационного совета. Этого не хватит, например, на то, чтобы там представители Координационного совета ехали куда-то, да, представляли Координационный совет белорусов, отстаивали интересы белорусов. Там этого не хватит для того, чтобы арендовать какое-то помещение. Так вот вопрос, по 100 получается, всем по 100, да, то есть этого мало. По 200, 300, 400, по-моему, не будет тех людей, которые вот так вот просто возьмут и начнут отдавать там 200-300 евро или там долларов в месяц, при этом еще тратя свое время. И я более чем уверен, что появилась бы новая какая-нибудь вспышка ненависти и гнева и ругани, а куда эти деньги пошли, а как они вообще, кто их контролирует. При этом всем тебе еще нужно, я так понимаю, какое-то юридическое лицо, то есть бухгалтера, то есть это целый такой ворох проблем, которые нет, если бы была дорожная карта вот этого блока, где было бы все пошагово расписано, как знаешь, как в техпроцессе, то вопросов нет, но есть просто некая абстрактная идея и больше ничего. Саш, слухай, як ты ставішся до того, що треба адмовіцца ад грантаў і працаваць за свае сродкі? Я ўвогуле заўсёды такія ініцыятывы, яны трохі падобныя на лічэнне грошай у чужой кішэні. Я, напрыклад, не ведаю, колькі там атрымлівае КС, ад каго, але я бачу, што структура працуе. Конечно, там крыва, коса, не ўсе там палітыкі мне падабаюцца, хаця кожны з іх, безумоўна, там мужнасць праявіў, пайшоўшы ў гэтую структуру. Але гэта структура працуе. Гэта структура неяк прадстаўляе няхай тых людзей, якія прагаласавалі. Гэта структура дасягнула таго, што яна прадстаўляе Беларусь у Радзе Еўропы. Я лічу, што гэта інстытуцыянальна вельмі моцнае дасягненне. А тут нейкі чалавек кажа: а не, давайте у гэтай структуры заберем грошы, каб яна не працавала, бо я не ведаю, скінецца хтось там па 100 ці не скінецца. Можа скінуцца, але а можа і не. Навошта? Зараз я б не скінуўся. Я б не скінуўся. Гэта інстытуцыя. Інстытуцыя, она заўсёды больш устойлівая, чым проста група людзей ці адзін чалавек. Чалавек можа захварэць, там, упасці ў дэпрэсію, там, не ведаю, развесціся, і яго там псіхіка пойдзе ў разнос. Ён адыдзе, а тут ёсць структура, якая ўжо трэці раз будзе выбірацца. Другі раз будем выбираться, але четвертый раз уже выбираться. Я лічу, што гэта дарагостоіць. Просто людзі, якія жылі ў дыктатарскай краіне столькі гадоў, яны просто не разумеюць вартасці інстытуцый. Таму вось такія заклікі: давайте пазбавім фінансавання таго, тое, што працуе, мне заўсёды выклікаюць пытанні да гэтых людзей. Добра, давайте перейдем до другого спису. Я при конце хочу додать яшчэ один такі аргумент, что гэта прапанова нейкая дзіўная. А калі чалавек не сплоціць гэтых 100 евро, напрыклад, у месяц, что далей? Далей что? Вы яго выганіце ці што? Скажем, у меня нема грошей, мне есть нечего. Поставят на счетчик, Саша, поставят на счетчик. Так. Таму, конечно, трэба больш думаць над праграмамі і так далей. Так, другой спіс. Еўрапейскі выбар. Лідер Валер Мацкевіч. Такая умерана інстытуцыйная праеўрапейская сацыяльна арыентаваная праграма. Значыць, робіць акцэнт таксама
дзяржава для чалавека, годныя заробкі, сацыяльная абарона, магчымасць для развіцця, дапамога ўразлівым групам, рэформы, адукацыя, перакваліфікацыя, мабільнасць, візы, банкаўскія прававыя праблемы беларусаў за мяжой. І гэта як бы асноўнае, так. Ну і, канешне, пра еўрапейскую перспектыву Беларусі, дыялог з ЕС і сувязь беларускага пытання з падтрымкай у краіне. То бок такая праграма, скажем так, ужо адрозніваецца вельмі моцна ад першай, то бок яна такая, ну, як на будучыню, ось я лічу, таму што, ну, яна зараз, ось я хацеў бы гэта абмеркаваць. Меня трошачки смущае тое, што, ну, гэта меня смущае, што ў гэтым спісе шмат прадстаўнікоў непасрэдна АПК. Вось. І вось я не ведаю, павінны не ўдзельнічаць ці не, таму што я лічу, напрыклад, што КР гэта адна з тых структур, якая павінна кантраляваць непасрэдна той жа АПК, напрыклад. Павінна, так? А як будучы, хаця ў статуце прынялі, што маюць там прымаць удзел там у выбарах быць там і так далей. Вось, ну давайте вось тое, што вы зараз пачулі. Вова, давайте пачнем. Ну, здесь, наверное, эта программа, если говорить непосредственно по этим пунктам, единственное, что мне резануло слух, это вот эта мобильность, визы. Это достаточно очень спорный такой момент, потому что, ну, я неоднократно так говорил и представителям этого списка, и, в принципе, в интервью, что, ну, вот представьте, вы приходите, там, условно, там, каким-то государственным органам Польши, Литвы, Латвии, и говорите им, там, нужно 1 миллион виз для белорусов. Они говорят, хорошо, так а наша безопасность здесь как учитывается? Как? То есть вы понимаете, что помимо, то есть, хороших людей, которым действительно нужно, там, или надо выехать, будут ехать и пропагандисты, там, какие-то силовики, условно диверсанты и все прочее. Здесь найден какой-то баланс. Вы как-то готовы этот баланс создать? Ну, такого я не слышал. И там никто такого мне, в принципе, не объяснял. Все говорят, да-да-да, мы это все понимаем, но вот все же мы придерживаемся такой позиции. В целом, ну, естественно, я со всеми людьми, которые там есть в списке, я так знаком, с кем-то больше, с кем-то меньше. Поэтому, ну, вот единственные вот эти пункты по поводу мобильности, виз, потому что это, ну, немножко звучит, ну, наивно. Потому что абсолютно никто не смотрит на европейцев с точки зрения того, как безопасность их будет обеспечиваться. Ну так, я так само лічу, што мы, ось я гэта пабачыў шмат, амаль што ва ўсіх спісах, што мы як бы кажам, што нам патрэбна гэта. І пры гэтым мы ніколі не звяртаем увагу на тое, а што патрэбна ім, і што мы можам прапанаваць самі. Например, нет, так еще, понимаешь, так еще и вообще, возможно ли это реализовать? Если действительно проблема с мобильностью, если мы говорим про там, о людях, которые освободились из тюрьмы, и им нужно срочно покинуть Беларусь, то я едва ли думаю, что они будут делать себе визу где-нибудь в Беларуси и потом спокойно через КПП там белорусское, и потом переезжать там в Литву или Латвию. Они это делают через иные страны, и там уже задействуются абсолютно другие механизмы. Если вообще проблема с визами, это тоже вопрос достаточно спорный, потому что, ну, по сравнению с 2020 годом сейчас, конечно, виз стало больше. Их не так много, может быть, как хотелось бы, это да, но если вообще это проблема, и если приходить и говорить там, о миллионах виз для белорусов, то опять-таки здесь будет сразу же стоп, потому что вы никак не пытаетесь понять и посмотреть на все с точки зрения европейцев, потому что их национальные интересы и их национальная безопасность для них превыше всего. В любом случае. И вот здесь необходимо находить баланс. И я не увидел, чтобы... я не услышал это от представителей этого списка, как будет находиться этот баланс и вообще реален ли он. Ну, по мне, так программа гэтага спіса, ну, кажа про тое, што гэтыя людзі значна лепш разумеюць месца КС і яго ролю. Яны выкарыстоўваюць гэтыя выбары як такую
ну, как трибуну, так, ёсць такія, вось, не ведаю, дзячы ці палітыкі, якія маюць вось такія погляды, што Беларусь павінна быць в Европе, мы хотим, каб беларусы былі мабільныя, праўкраінская пазіцыя і так далей. Гэта абсолютно адэкватная, мне так падаецца, пазіцыя адносна таго, чым ёсць КС. Палітыкі, людзі, якія бачаць сябе палітыкамі, конечно, павінны дэманстраваць сваю прысутнасць, казаць пра свае погляды і так далей. Трохі, ну, згодны з вашай крытыкай адносна візаў, але я бачу, як шмат удзельнікаў гэтага спіса працуюць у той жа Радзе Еўропы, у Еўрапейскім парламенце. Яны вельмі актыўна выкарыстоўваюць гэтыя пляцоўкі не толькі, напрыклад, Раду Еўропы, они выкарыстоўваюць не толькі для пытанняў Рады Еўропы, яны выкарыстоўваюць яе вельмі актыўна, каб сустракацца з прадстаўнікамі іншых краін, еўрапейскіх краін, Украіны, і там у размовах з кіраўнікамі гэтых часам нават дзяржаў ці працоўных груп яны ўздымаюцца актуальныя пытанні і часам іх можна вырашаць. Канешне, ну, занадта адбітна лічыць вось гэта пытанне пра візы, пра мільёны візаў для беларусаў. Канешне, гэта нерэальна у сітуацыі, калі наша краіна удзельнічае ў агрэсіі супраць Украіны, удзельнічае ў гібриднай агрэсіі супраць Еўропы, але, ну, сапраўды можна сказаць, што, канешне, еўрапейскія краіны перш за ўсё думаюць пра сваю бяспеку, але думаюць яны, ну, шчыра кажучы, неяк дзіўна. Таму што я лічу, што людзі, якія едуць сюды, каб рабіць дыверсіі, каб займацца шпіянажам, яны ніколі не маюць праблем з візамі, яны даўно тут, яны маюць добрыя легенды, займаюцца бізнесамі. Калі я быў маладзейшы, я і зараз часам люблю чытаць там не шпіёнскія раманы, а ўспаміны людзей, якія там перабеглі на захад, ці былі там шпіёнамі ці дыверсантамі. І вось колькі я кніг не прачытаў, я, ну, ні аднаго выпадку не сустрэў, што вось дыверсія ці замах на кагосьці сарваліся, таму што вось дыверсант не атрымаў візу. Усе яны ўжо даўно тут, я лічу. Таму, ну, трэба казаць пра гэта таксама, што можа і лепш, каб беларусы ездзілі сюды. Але, канешне, гэта... Давай я трошечки сваё дадам, вось сваё меркаванне. Значыць, я лічу, што так, да і навошта пасылаць там шпіёнаў-дыверсантаў, калі іх можна тут знайсці среди крымінальнікаў там і так далей, то бок можна з гэтага боку працаваць. Але ж ёсць таксама яшчэ, напрыклад, тыя ж суддзі. Вось самы такі прыклад Шынвіза, які выехаў у Германію, так? Чалавек быў зампарорам у калоніі. Я ведаю добра, што такое зампарор і якая ў іх праца. Гэта людзі, якія якраз і займаюцца там правакацыямі, усе шыза, там, ПКТ і так далей. Гэта ўсё праходзіць праз іх. І ён спакойна едзе ў Германію. Ну, гэта для мяне, канешне, дзіўна. Там халера яго ведае, па якой там нагодзе, то што он там немец, там калісьці і так далей. Но вось гэта якраз і тычыцца. Ці, напрыклад, вось гэтая палата наша, як яна там, торгово-прамышленная, так? Так. Вот, торгово-промышленная. Таксама атрымліваюць візы і спакойненька ў Еўропу, чух, і пайшло. То бок, калі уже тут нехта есть, і кагосьці можна там завербаваць, там і так далей, ну, я лічу, што гэта не кажа аб тым, што, ну, і халера з ім. Хай тады уедуць усі. То бок, усё роўна, усіх не адсочыш, але ж прыпыніць, ну, як я лічу, усё ж такі магчыма. І самае галоўнае, што такі інструмент ёсць. Ён ёсць, у нас ёсць магчымасць, вот што галоўнае. Няхай не ўсіх, но ўсё ж такі. Вова, что ты хотел додать? Не-не-не, я это просто тебе говорил, что про БелТВП. Нет, так суть в том, что, скажем так, есть ситуация, когда срываются поездки некоторых белорусов в страны Европейского Союза, потому что работа тесная, Белпол, с определенными государственными органами стран Европейского Союза дает определенный результат. Но это все до сих пор не системно.
И когда ты видишь здесь каких-то пропагандистов, которые приезжают, когда ты видишь каких-то там, того же, да, Шинвиза, и он же ж не единственный, такие были и до этого. И ты помнишь, Саша, прекрасно ситуацию с пропагандисткой, которая, помнишь, в Варшаве открыла салон какой-то, да? То есть почему это происходит? Это вопрос большой, почему это происходит. Хотя мы прекрасно понимаем ответ. Потому что они могут спокойно там заплатить деньги в Беларуси, им сделают визу, у них есть эти возможности, они спокойно могут приехать сюда. Надо ли фильтровать? Безусловно, надо. Предложен ли инструмент этим списком, если мы говорим про КС? Я этого не увидел. Поэтому как бы так. Но все астатняе у іх больш-менш пасуе. Не, в принципе, все остальное это действительно работа на будущее. Это Так, добре. работа, это есть возможность доводить информацию до европейских чиновников, политиков. И, ну, повторюсь, я в конце все равно это скажу, но скажу и сейчас, я все равно не понимаю, главная цель КС в чем. Ну, давайте гэта ў канцы абмяркуем, у чым. Мне складана, будучы ў двух составах, мне складана сфармуліраваць гэта насамрэч. Хаця уже зараз бачанне больш, чым было адразу. Вось, ну што, хопіць баяцца, спіс нумер 3. Лідер Татьяна Мартынова. Такая жорсткая антырэжымная і антивоенная платформа. Ціск, санкцыі, Украіна, адмова ад кампрамісаў з рэжымам. Значыць, спіс зыходзіць з таго, што рэжым Лукашенко трымаецца на гвалце, Беларусь фактычна ўцягнута ў расійскую военную арбіту, а значыць, ціск павінен быць жорсткі, яны выступаюць за санкцыі супраць рэжыму на ўзроўні супастаўляемым з санкцыямі супраць Расіі. Яны супраць гандлю людзьмі, супраць ідэі перавярнуць старонку безадказнасці, ну і там яшчэ падтрымка Украіны, і як усіх спісаў, напэўна, гэта, значыць, абарона беларусаў за мяжой, асабліва тых, хто апынуўся з пратэрмінованымі пашпартамі і не могуць зрабіць добра легалізацыю. Як вам гэта? Саш, як тебе програма спіса? Ну, таксама, за ўсё добра, супраць усяго дрэннага, чаму не? Абсолютно пад кожным полам. Ну, калі мы вось тое пытанне, якое ты ўздымаў хвіліну таму, навошта патрэбны КС, вось мне падаецца, гэты спіс, ён добра на гэта адказвае, таму што я глядзеў, напрыклад, дэбаты, у якіх удзельнічала Татьяна Мартынова, калі там не ўзгадваць яе мінулае, дзе там яна працавала, то яна вельмі добра пракачала свае там рытарычныя здольнасці. Ну, і заўсёды яны былі добрыя, бо досвед быў на працы на БТ, а зараз, ну, вось, кажа, як такі політик з абсолютно цінновими поглядами. Так что абсолютно добра такая пляцоўка для трэніроўкі палітычных навыкаў. Так само добра гэта разумеюць, і нічога дрэннага не скажу. Вот. Ну, я тоже, я не еду. Конечно, яны там на сустрэчах будуць про гэта казаць, нехай кажуць. Нет, здесь я тоже могу согласиться, что, ну, в принципе, это все то, что все вот эти позиции, все это разделяет и Белпол. То есть здесь все очень... Я хотел бы додать, так як і быў УКР, і калі вось зараз Мартынову спыталі, якія у вас дасягненні галоўныя працы УКР-3, што яна адказала, ведаеце? Яна адказала, галоўнае дасягненне тое, што я не псіханула і не сышла. То бок ей адказаць, чым яны займались, не было чаго. Ну, не было чаго, насамрэч. Таму што я бачыў, як працуюць яны там. Татьяна такая вельмі экзальціраваная асоба, паводзіць себя заўсёды як такая кінадзіва.
Ну, то бок яна прывыкла працаваць на камеру, і яна заўсёды таксама робіць і калі зумы там і так далей, то бок такая, ну, кінадзіва, так? Але ж па самой працы, насамрэч, я не заўважыў, каб яна актыўна ўдзельнічала. Ну, час порой долучалась, там час порой нечто скажет, але ж... Смотри, если мы говорим про программу, то здесь как бы все окей, вообще вопросов никаких. Вопрос в другом. А если инструменты для реализации этой программы или есть ли инструменты для реализации этих программ вообще в принципе? Вот всех, там, неважно, кого мы не возьмем, а есть ли такие инструменты Координационного совета, чтобы их реализовывать? Или давайте посмотрим, ну, потому что, если я не ошибаюсь, если мне память не изменяет, что что-то подобное было и в прошлый раз. И здесь хорошо, да, вот, ты правильно отметил, а каковы результаты прошлого? Если, вот, например, там, какие-то достижения при реализации программы за предыдущую каденцию. Это большой вопрос, потому что я не думаю, что Координационный совет по многим пунктам выполнял вот эти все моменты, да, то есть едва ли. Там, например, на санкции Координационный совет не влияет никак. Ну, глядзі, ну, тут насамрэч, што так, шмат чаго, ну, насамрэч, вось, калі я зараз бачу справаздачу, хто што рабіў у КР3, і калі яны пачынаюць там цэлыя спісы, там, мы зрабілі то, ну, я лічу, ведаючы, што там адбывалася і як, я лічу, што гэта хлусня, ось, шчыра кажучы, і накід такі вялікі пуха. Але ж ёсць людзі, якія працавалі над гэтым, то бок яны прапанавалі, яны працавалі, то бок вось гэтую кропачку пытались прайсці, так? І калі людзі працуюць, насамрэч, і ў них не атрымліваецца, гэта адна справа. А калі людзі і не працавалі, ну, гэта ж іншая справа. Як бы, а ніхто ж не казаў, што будзе лёгка, што кожную праграму сваю, напрыклад, там ёсць спісы, якія кажуць, мы на 80% выканалі сваю праграму. Ну, мне просто смешна ад гэтага становіцца. Якіх 80%? Што вы выканалі, господи мои? Ну, дичь. Но, Александр, вы начинаете заводиться. А я люблю. А я знаю. Напрыклад, трохі з вами не пагаджуся, бо я так признаюся, вельмі бясшчотна стаўся да координацыйнай рады, не тому, што яны там нешта важнае зараз могуць рабіць, а тому, што беларусы просто дзесяцігоддзямі былі пазбаўлены таго, каб рэалізоўваць свае нейкія палітычныя амбіцыі. Часам вось бачыш некага чалавека, ну, неплохой чалавек, але вось палітычна фрік-фрікам. Ну і трошки так становіцца смутна, бо, напрыклад, у нармальнай краіне там чалавек такого ўзроўня быў бы там, ну, нейкім лідарам папулістычнай партыі, таксама там прайшоў бы в парламент, там, можа, 4 гады там падурыў бы людзям галаву, з яго пасмяяліся, потым перавыбраліся, не перавыбралі. Гэта такі важны палітычны працэс, у якім вось узнікаюць ідэі, узнікаюць асобы, узнікаюць дыскусіі вакол іх. Таму, вядома, вось гэты наш КС, гэта ніякі не парламент, нават яму да проти парламента далёка. Але тое, што вось людзі туды прыходзяць, вось мы паглядзелі так, як Мартынова выступае на камеру, як яна, ну, рытарычна, гэта ж таксама важна быць для палітыка моцным. Нехто там вучуся там з дакументамі працаваць, як кансенсус з іншымі палітычнымі сіламі шукаць, бо ніколі не будзе ў Беларусі парламента, дзе будуць там, напрыклад, гэтым разам ці там 200 чалавек, якія все нам будуць падавацца. Заўсёды там будзе нейкі і фрік, і людзі, з якімі мы не згодныя. Таму я гляджу на гэта як на гульню, ну, такі, як у краінах еўрапейскіх ёсць маладэжны парламент. Там збіраюцца маладыя людзі, якія хочуць займацца палітыкай, і сама таму калі глядзець на КС як на палітычны нейкі інструмент, а на такую вось школу прыняцця дэмакратычных рашэнняў, пошуку кансенсусаў, то узнімаюцца шмат вопросаў. Конечно, смешна, калі людзі там пішуць, што яны там
подогнали там F-16 Украине, ці што яшчэ у складзе КС. Тое, што яны дэманструюць сваё там разуменне карціны света і разуменне там будучай мадэлі там беларускай дзяржаўнасці, то давайте вось паглядзім, як яны там будуць. Ну, здесь просто такой вопрос, а нам необходимо сейчас это, либо нам необходимо что-то другое? То есть можно ли было бы использовать Координационный совет иначе для достижения определенных целей, которые необходимо реализовывать сейчас? И при этом всем как бы тенью падает именно то, что как позиционирует Координационный совет, действительно как протопарламент, как какую-то структуру, которая определяет прям все и вся. Ну, не все и вся, но очень серьезно, потому что мы там, как говорят, мы же признаны Соединенными Штатами Америки, там, польским Сеймом, там, Европейским Союзом и прочее. Поэтому получается, что и ожидания даже сразу же максимально завышаются. И вот тут уже это не какая-то там площадка для поучиться, не площадка потренироваться, там, научиться работать с документами, а уже немножко по-другому. Потому что если бы изначально ожидания от Координационного совета были ниже, меньше намного, и это не называлось бы протопарламентом или там представительством белорусского народа, то, наверное, и тогда бы это все и смотрелось как-то иначе, воспринималось бы иначе. Ну, глядзіце, у меня есть такое ўражанне, что признали, нехта там признаў, там Рада Европы, ці там польскі сейм, ці нехта яшчэ, так? Но гэта прызнанне, яно нічога не дае у практычным выніку. То бок признали, а інструментаў, як можна паўплываць, у кожнай краіны ёсць свая палітыка, ёсць сваё заканадаўства, і тое, што яны прызнаюць Координационную раду, гэта яшчэ не кажа аб тым, што нейкае рашэнне Координационной рады ці яшчэ нешта, яны таксама будзе недзе там улічваць. Яны адштурхоўваюцца ад таго, як да чаго ставяцца сваё насельніцтва, сваі там выбарцы там і так далей. Вось таму гэта складана насамрэч вось нешта прапіхнуць там. І я лічу, што магчымасць павялічваецца, калі пачынае КР, АПК і офіс Ціхановскай працаваць разам, то бок у траіх. Тады, як я лічу, можа нешта павялічыцца ў гэтым сэнсе. Але тут еще, Саша, ты же помнишь ситуацию смешную, комичную с письмом, кажется, по поводу Венесуэлы, по-моему, ситуации или по выборам Венесуэлы, это было несколько недель каких-то там разговоров, общений, в конечном итоге я даже не помню, там его там приняли, не приняли, и ситуацию с Белорусской торгово-промышленной палатой, когда, смотрите, господа, вот торгово-промышленная палата едет в Польшу, давайте сделаем просто, обратимся в государственные органы Польши, кто куда может от лица КС, хотя бы посмотреть, кто едет в Польшу, потому что это могут быть разные люди, в том числе от предприятий, которые прямо сейчас выполняют гособоронзаказ. Хорошо, мы создаем рабочую группу. Рабочая группа создает чат. Там начинаются какие-то обсуждения, а вот эта строчка мне нравится, а это не нравится. Я сейчас обращусь к своей фракции, фракция будет голосовать, это растягивается на недели. Потом давайте проведем первое слушание, второе, потом давайте там какие-то еще моменты, а тут документ недоработан. В конечном итоге что мы сделали? Мы плюнули, взяли этот документ, сами все написали и отправили. А дальше вы там занимаетесь чем вам угодно. И в конечном итоге никакого решения принято не было. Поэтому, есть такие вот там моменты. Я еще хотел бы добавить, Владимир сказал про завышенные чеканье от КР. Але я скажу, я думаю, что тое, что себе зараз уявляе КР, гэта таксама цена памылак, якія забіў КР, потому что мы памятаем, что решение об тым, что будут выборы в КР, прымалася летом 22 года падчас конференции «Новая Беларусь». И тады, пакуль яшчэ улады не пачалі актыўна працаваць на тое, каб крыміналізаваць прычастных да КС, там запалохваць беларусаў за тое, што яны будуць галасаваць, тада б на той хвалі магло прагаласаваць і 100 тысяч чалавек і больш за дэлегатаў КС. І не адбылося гэта таму, што другі склад КС амаль год крыўляўся, у меня іншага слова няма. Яны крыўляліся і выдумалі розныя схемы
с квотами, с этими избирательными округами и так далее. Ну, яны разумелі, што шмат каго з іх туды не выберут на выборах. І, конечно, люди, глядзячы на ўсё гэта, плюс кампанія запалохвання з боку уладу, і прывяла до того, што за яго прагаласавалі там гэтыя смешныя для некаторых 6 тысяч чалавек. А калі б за яго прагаласавалі 100 тысяч, іншая размова з гэтымі людзьмі. Нет, безусловно, если бы проголосовал 100 тысяч, то это хотя бы как-то соответствовало ожиданиям. Но вопрос, да, я полностью согласен. Потому что я помню, как только меня добавили в чат КС-2, когда просто всех тогда, все инициативы, всех сгребали, первый у меня был вопрос, о котором я писал в Фейсбуке, это как, кто эти люди, кто вы? А мне сказали, спокойно, уважаемый, тут все очень просто. КС – это открытый орган. Мы ничего, никого не боимся. И даже если вдруг среди нас будут агенты, а я так думаю, там не один и не два, эти люди будут слушать правдивую информацию, и, глядишь, нет-нет, да и перейдут на нашу сторону. Так что все нормально. И помню первую рассылку, они там допустили ошибку тогда, великий секретариат, и они лупанули всех в рассылку, они так... В общем, я видел все почтовые ящики всех. Что, с точки зрения безопасности, мягко говоря, неправильно. Плюс в чатах были люди еще из первого, то есть созыва Координационного совета. Они там были, вроде не были. То есть, а потом все начали удивляться, а как это так, какая-то информация начала утекать. Ой-ой-ой, да, оказывается, против нас работают. А это разве стоило ожидать чего-то другого? Это же незаконно, да. Так система больше никогда не вернется в условный 18-й год. Она будет закатывать в асфальт даже какое-нибудь общество защиты, не знаю, там, муравьев. Плевать, она все закатает. А если уже мы говорим о политической структуре, которая называет себя протопарламентом, так и естественно, что тут удивляться. Поэтому да. Но проблема в том, что ошибки КС там первого, второго и даже третьего, я не думаю, что они будут исправлены в четвертом. Добра, переходим тогда до іншага спіса. Спіс номер 4, Рух Воля. Лідар Мікіта Забуга. Нацыянальна-вызвольная і сілавая рамка. Дэакупацыя, бяспека, дапамога ўкраіне, падрыхтоўка беларускага вызвольнага рэсурса. Воля кажа пра свабодную Беларусь без расійскіх войскаў і без расійскай ядзернай зброі. Пра дэмантаж дыктатуры, ілюстрацыю, бяспеку, стандарты НАТО, еўрапейскі шлях, беларускую мову як адзіную дзяржаўную, рынкавую эканоміку. Галоўнае, конечно, гэта чым спіс Рух Воля усім так все яго атлічаюць ад іншых, гэта, конечно, беларускае вызвольнае войска і вось такі сілавы накірунак, сілавы такі сцэнар. Александр, пачнем з вас. Что сказать, так само под кожным словом можно подписаться. Не дастаткова дзіўна мне толькі тое, што на першым месцы не Вадзім Кабанчук, які, безумоўна, заслужаны чалавек і шмат гадоў, дзесяцігоддзяў аддаў змаганню за беларускую справу. Вось, а Мікіта Забуга, по якому, былі, скажем так, корректно пытаннички. Мы памятаем это расследование с его сувязями с белорусскими уладами. Там, были пытания по фирмах, какие выбирали для друку белорусских пашпартов. Дагэтуль, шмат у кого возникают пытания по поводу того, как будут опрацоўвацца дадзеныя. Персональные дадзеныя прадстаўлены беларусамі для паспорта Новой Беларуси, а там шмат дадзеных асабістых, там и адбіткі пальцаў, и іншая асабістая информация. Дзіўна, что человека с такими репутацыйнымі пытаннями поставили на первое место. Это, скажем так, галоўнае мое пытанне до гэтага спісу. Так, безумоўна, там это люди, якія звязаны полком Каліновскага, безумоўна, там павага да іх і шацунак. Вова?
Ну, у меня, конечно, таких вопросов нету, потому что я прекрасно помню тот материал и прекрасно, скажем так, понимаю, как умеют натягивать сову на глобус, связав одно с другим через некоторых там связующих людей. А, Если говорить про паспорт Новой Беларуси, то там не речь шла о печати паспорта, там речь шла о печати бланков. Причем, если не ошибаюсь, Литва там же, в общем-то, это и печатала. Как говорится, вопросов Свои не возникало. паспорта. А сейчас... Ну да, то есть и там не только Литва, там еще какие-то государства, то есть, в принципе, но у нас умеют, как бы так, очень там какие-то косвенные моменты, ну все, значит однозначно работает на режим, а если он еще и академию закончил, то все, ну точно, к бабке не ходи, по-любому агент. То есть это нас умеют, как говорится, накрутить. У меня вопросов на самом деле нет. Я могу с чем-то не соглашаться там, со списом воли, там, к каким-то вещам я могу относиться так более спокойно. Там вопрос верю, не верю, пожалуйста, это... Я надеюсь, что все это будет исполнено. Что мне нравится в воле, это, во-первых, появились действительно новые люди. То есть для меня вообще КС когда-то был такой, у меня была мысль шальная, что КС должна быть такая кузница таланта. Вот прошел человек через КС, и дальше можно его там, не знаю, там ОПК там, или еще что-то. То есть он может, это вот ты прошел, ты жернова КС, и ты можешь двигаться. И здесь тоже, в принципе, мы видим там Микита Забугов. Мы знаем давно, что человек во всей этом движе, но он был не публичен. Сейчас он стал публичен. Там, то же самое Анатолий Михновец. Он тоже был не публичен, особенно последние, скажем так, годы. Но сейчас вот он достаточно активно представляет. И там много таких людей. Поэтому, и как по мне, наверное, воля ближе мне еще потому, что они действительно воспринимают Координационный совет как инструмент для достижения тех целей, которые они поставили перед собой. И цели эти достаточно, ну, такие краткосрочные. То есть делать максимально быстро, потому что тот же самый Вадим Кабанчук подтверждал, и, точнее, говорил, и эту информацию подтверждают и европейские эксперты, о том, что, ну, действительно, в ближайшие 2 года может быть война. И поэтому здесь необходимо действовать здесь и сейчас. И вот как бы лично для меня воля, она ближе к тому, что использовать Координационный совет как инструмент, не ставить там вопросы аудитов, там финансирования такого, сякого, а вот благодаря Координационному совету достичь тех целей, которые они перед собой поставили. Ну, па-першае, я згоден, што ёсць спіс, ён быў павінен быць, які кажа пра сілавы сцэнар, пра сілавы накірунак. Не можа такога быць у дэмакратычных сілах, што там трэба толькі дапамагаць студэнтам, трэба там ВСЖ вырашаць, там візы там ці нешта яшчэ, а вось гэтага накірунка проста няма. Тым больш, што улічвае тое, што зараз вось што ідзе. То бок кожнай раніцай я адчыняю навіны і пачынаю іх. То дрон пераляцеў, то там нехта рыхтуе тое, то гэтае, то бок напружанне ідзе. Гэта першае. Наконт тога матэрыяла, я яго таксама добра ведаю і памятаю. Я памятаю, што былі разборкі потым яшчэ ў Балаганова ў стрыме, дзе быў Стас Івашкевіч і дзе быў непасрэдна Мікіта. Тады Мікіта першы раз, можа, стаў публічны. Хаця я не ведаю, калі вось ён раскопкі Каліноўскага рабіў непасрэдна. Гэта ж ён знайшоў Каліноўскага непасрэдна і за свае грошы гэта ўсё рабіў. Тады я не ведаю, гучала яго імя ці не. Было. Гучала, так? Ну і, канешне, тое, што яны прапануюць паліграф, для мяне гэта, ну, я лічу, што гэта, ну, аб гэтым мы трошачкі пазней, ну, прапануюць. Ну і плюс спіс, конечно, там шмат людзей. Самае цікавае для мяне было, што там сабралося 28 чалавек. Я не чакаў, насамрэч. Я думаў, будзе там 12, 15, там нешта такое. Ну, калі абралі непасрэдна Мікіту, то Мікіту. Значит, далее спіс номер 5. Объединенная громадянская платформа, лидер Миколай Козлов. Классичная такая либерально-демократичная платформа. Правы человека, правовая держава, приватные инициативы, парламентская демократия. То бок гэта спіс, ну, калісьці апозіцыйнай партии Беларусі, які Лукашенко все зачыніў. І у іх там і
і незалежнасць, і прадпрымальнікам дапамога, і нацыянальная ідэнтычнасць, там і дэмантаж дыктатуры, падтрымка Украіны. Ну, я заўважыў, што амаль што ўсе спісы падтрымуюць Украіну. Ну, як я лічу, так павінна быць. Значыць, гэта рэабілітацыя ахвяр рэжыма, адказнасць там і так далей. То бок такая апозіцыйная платформа. Я сразу першы выкажусь наконт гэтага. Я якраз лічу, што калі б у КР пайшлі партыі, якія зачынілі ў Беларусі, так? Іх там 6-7 такіх больш-менш вядомых і больш-менш крупных, то гэта якраз бы было там, ну, цікава, не вельмі цікава тым, хто галасуюць, тому що у нас до палітики якби так, ну, Ярмошина як сказала, там борщ варыце там на кухні, нікуди не лезьце. Ось так у нас і все і робяць. Але ж гэтыя структуры, калі б яны пайшлі, мне было б цікава пабачыць, тому що там якраз там розныя погляды дэмакратычныя. Вось, і якраз гэта праца парламентаў, калі казаць пра парламент. КР, я не лічу, што гэта парламент, але ж якраз ён і можа стаць такім протапарламентам, калі там будуць розныя палітычныя структуры, а не прапановы вось гэтых падтрымак, то бок стварэнне больш такіх груп па такіх пытаннях. Выказвайцеся, спадары. Ну, я могу только одну рэч сказаць, што калі я яшчэ быў зусім маладым і толькі далучыўся да палітычнага руху, я далучыўся да моладзі АГП. Таму шмат людзей я ведаю асабіста, добра ведаю і ну, вельмі рады, што вось менавіта людзі звязаныя з АГП калісьці першымі, як ты кажаш, вырашылі пайсці ў парламент такой партійнай групай. Ну, палітычныя погляды у мяне з імі супадаюць, таму усім жадаю поспеху і ну, і плённая праца. Беларускі будучы парламентарызм, ну, молодцы. А мне неяк Вова напісаў, я зараз... Не знаю, што я за іх галасаваў бы, але просто гэта нормальны такі... Так, парламентскі працэс і добра разумеюся людзі. Калі б у нас была нормальная краіна, шмат гэтых людзей былі ўжо даўно вельмі дасведчанымі і парламентарамі, і дзяржаўнымі дзеячамі, і бізнесменамі, і ўсё было добра, адэкватны вельмі спіс і разуменне таго, навошта ісці ў КР. А я зараз зраблю інсайт. Мне неяк Вова напісаў, можа і мне вступіць у АГП. Вова, давай, скажи. Не, и я, кстати, уже разговаривал с Николаем по поводу этого вопроса. Кстати, я скажу, что это вот действительно очень хорошо, когда партия и незаконно ликвидированная в Беларуси, которая имеет вот действительно опыт, а тот опыт, который не имеют очень многие представители, то есть избирающиеся в КС, идет непосредственно эта партия в КС. У них есть связи, у них есть контакты, у них есть опыт. Честно говоря, для меня было там открытием некоторых людей увидеть, потому что там некоторых я просто не знал о их существовании. Я посмотрел их. Ну, очень достойно, очень интересно и очень многогранно. Поэтому тоже не только плюсы за АГП. Так, тут у чаце пишуть питання, про якого Мікіту, шла розмова про Мікіту Забугу, спіс воля. Так, ну я лічу, що ГП особо обмірковувати нема чого, то бок, ну їх там, як у всіх, але ж ось больш досвіда, конечно, больш такой працы ось гэтай уже шматгадовай, уже там опыта столькі, што ось, але ж як у іх атрымаецца непасрэдна, калі яны пройдуць у КР, ну побачым. Ось, але ж мне ось гэта цікава панаблюдаць. Так, спіс номер 6. Наступ. Лідар Лізавета Пракопчык. Значыць, гэта спіс стратэгічнага перагляду, скажем так. А менш рытуальнай палітыкі, больш паўнамоцтваў, адказнасці, перамоўнай непасрэдна тактыкі і практычных рашэнняў. Практычных. І вось зараз цікавае. Наступ крытыкуе інерцыю
дэмакратычных сіл. Новыя рэзалюцыі, санкцыі, інстытуты самі па сабе не вяртаюць людзям правы і краіну. Яны прапануюць зрабіць КР пляцоўкай, якая рэальна ўплывае на стратэгію. І стратэгія, я зараз вам зачытаю, спецыяльна сохраніў пост у Фейсбуку Евгена Караулова, які лічыцца другім нумарам. Вось я такую караценькую вытрымку з яго поста. Вельмі цікавую. Нас выбіраюць тыя, то бок выбіраюць, я лічу, што ён казаў, што прагаласуюць, хто стаміўся жыць у рэжыме вечнай іміграцыі і хоча мець магчымасць бяспечна вярнуцца дадому. Мы говорим з тымі, хто разумее, што адзінымі прыгожымі словамі пра дэмакратыю і санкцыі да канца рэжым не зламаць і дадому не вярнуцца. За апошнія 5 год кантэкст моцна змяніўся. Заходняя павестка перагружана войнамі, санкцыі на ўзроўні жорсткіх дыктатур, але гэта не прывяло да зменаў, паглыбіла залежнасць ад Масковіі. З'явіліся здзелкі, праз якія вызваляюць групы палітычных зняволеных. А базавая стратэгія дэмсіл не змянілась, санкцыі. У выніку вось ужо проста так рэжым дапусцяць да Алімпіяды. Вось гэта кажа Евген Караулов. Вова, пачынай! Здесь, конечно, лучше бы промолчать вообще в принципе. Все мы прекрасно знаем, кто там кукловодит этой группой энтузиастов. Поэтому, помнишь, это, наверное, у нас был этот стрим, на канале, когда ответы срочно искались в чате GPT и читались очень без интонации. Вот есть такая же ситуация, то есть это люди, которые говорят, слушай, как можно серьезно относиться к людям, которые говорят, мы будем трансформировать режим. Я понимаю, кто-то насиделся в чате реформаторов, которые реформируют, а тут уже трансформировать будет режим, это весело, здорово, только это, мягко говоря и цензурно выражаясь, нереально. И люди, которые рассуждают о санкциях, которые ничего не знают об этих санкциях, и, например, там так получилось случайно их пост о секторальных санкциях, как это можно и почему это происходит. Буквально там через 2-3 дня вышел материал про беложгущуюся глину, каолин, который Беларусь закупает на территории оккупированной Украины. И, в общем, это такой конкретная демонстрация, почему вводятся в тех или иных случаях секторальные санкции. Да, эти люди за диалог. В принципе, это такой диалог, это попытка вернуться в их нормальность в год 18-19, когда все было хорошо. Но эти люди, конечно же, забывают и вообще оставляют за скобками тот факт, что огромное количество белорусских предприятий участвуют в войне, производя различного рода технику, вооружение, микрочипы, БПЛА, то есть и так далее. Они это просто оставляют за скобками, они оставляют за скобками военные преступления режима Лукашенко, они оставляют за скобками ответственность. То есть это такой мы хотим вернуться домой безопасно, как это сделать, в принципе, никому непонятно. И мы будем там трансформировать режим Лукашенко. Я представляю, если кто-то там в Минске смотрел эту трансляцию и эту фразу, какой там был дикий ор просто. Знаешь, сидят такие серьезные, условно, дяди в погонах, и они слышат, как молодой человек говорит, что мы будем вас трансформировать. Там, наверное, просто истерика была. Потому что люди абсолютно даже на базовом уровне не понимают, что такое режим Лукашенко. Глядзі, у меня только 2 будзе момента па іх. Першая назва наступ мне, для мяне невядома, чаму наступ, так? Калі б гэта быў отступ, напрыклад, то гэта больш бы неяк. Куды наступаюць, я не ведаю. То бок тут больш адступаюць. А па-другое, гэта, канешне, тое, што вось гэты наратыў, што трэба вярнуцца і так далей. Так ёсць камісія па вяртанню, нафіга КР? Нафіга КР?
Вось ёсць Я ж, камісія, Саш, туды я же говорил, пішаце. что Саш, я же говорил, что я готов оплатить билеты. Если же надо всему списку, ну ладно, я это сделаю. Ну, VIP-билеты на автобус без проблем. Ну вось Пратасевіч вярнуў, ну як бы там зараз у бяспекі як бы адносна, так, хаця ён не вярнуўся, але ж ёсць людзі, якія вярнулись там, а есть людзі, якія вярнуліся за кратамі, то бок так, я згодзін, што людзі зусім не панимаюць, што такое рэжым Лукашенко, зусім, і пакуль існуе гэты рэжым, ніякай бяспекі ніхто гарантаваць у Беларусі не можа. І вось наконт 19-18 года вярнуцца ў той год, так меня ў той год затрымлівалі пастаянна. Я нічога не рабіў преступнага. Мы освещали там тое, што у Беларусі адбываецца. Саша, а при чем тут ты? Говорят же не о тебе, говорят о себе. Не, я тебе кажу про беспеку. О своей жизни. Не, так они говорят о себе, они хотят вернуться в свой 19-й год. И знаешь, я не так давно общался с одним человеком, он мне говорит, ну вот там, спецволя, там, БВА, это же все нереально. Я говорю, подожди. Ну вот у нас есть те, которые там лоббируют интересы режима Лукашенко. Лукашенко не военный преступник, Лукашенко нужно снимать санкции, нужно диалог. Ну, такое вещь, мнение имеет место быть. А чем хуже воля? Просто если воля реализует условно свою программу, мы действительно у нас будет Беларусь и не будет режима Лукашенко. Если, не дай бог, будет реализован план наступа, у нас будет Лукашенко, и у нас будет Беларусь абсолютно привязанная к нему. То есть действительно это тот нарратив, который продвигает режим, что гарант независимости Беларуси — это вот сам Лукашенко и его существование. Поэтому... Саш. Ну, не ведаю, так и пожартовать хочется, что минулый раз это был молодежный наступ, хотя там некоторые люди не шмат молодейшие за мяне уже, и ну, что яны с причины молодости своей не памятуюць, что гэтая гульня посадить людей, потом их выпускать за отмену санкций, она уже некалькі разоў режим праворочваў, кожныя там гадоў 5, і не памятаць гэтага сапраўды толькі вельмі маладыя людзі могуць, а там ёсць уже тыя, хто мог бы ім і распавесці. Але мне падаецца, ты памыліўся, сказаў, Евгений Крылов, ён не на другім месцы, а на трэцім у гэтым спісе. Ну можа на трэцім. Ну там першыя два нумары, гэта Елизавета Прокопчык і Маргарита Ворыхова. Я ад іх такой рыторыкі не чуў, так што няхай праходзяць, але першыя два чалавекі я за, таму што я бачу сама, як Маргарита працуе ў Радзе Еўропы, вельмі добра яна і кажа, і сурмаецца там, і кажа правільныя рэчы, ну і ўвогуле вельмі добра на яе там рэагуюць. Ну, а Елизавета Прокопчык, ну, падаецца, актыўна брала ўдзел у працы, хто КР, ну, трошки там подцянула навыкі мадэрацыі, ёсць куды расці, так што можа яшчэ няхай тэрмін парасце. Але ну мы зараз больш таму калі чалавек прагаласуе за гэты ліст, я іх не асуджу. Ну так, мы нікога не асуждаем. У нас кожны мае права галасаваць за каго там хоча там і так далей, таму гэта, канешне, іх права. Але ж у іх такія наратывы ёсць. Я не ведаю, я ў Рады Еўропы ніколі не быў, я не ведаю, што яны там прапануюць, што яны там кажуць. Вось, але ж вось гэта пост Фейсбука, і непасрэдна Евген Крылов кажа, чаму за іх, хто за іх павінны галасаваць. Тыя, хто перагарнуць старонку, скажем так. Ну, мы ж памятаем, Александр, дэбаты Владимира и Ивана Кравцова на минулой конференции «Новая Беларусь» в жніўні минулого года. Мы бачили, як там голоса были распределены. Здаецца, прикладно там 97 на карысць Владимира, супраць 3. Не так. Так что... Поглядзім, куды іх эта рыторыка завядзе. Раз уже атрымалі, ну, глядзім уже так і зараз. Добра. Так, ну, у нас два спісы засталось. Блок беларускіх палітычных зняволеных Беларусі дзеяння,
Юрась Зянкович. Значит, гэта спіс палітвязняў, хаця там не ўсе палітвязні. І як яны пішуць, людзі дзеяння, адказнасць, суб'ектнасць, палітычная цена рэпрэсій, баланс інстытутаў. І што яны прапануюць? Значыць, ідэнтычнасць вакол досведу палітвязняў, валанцёрства, супрацу, значит, падтрымку ўкраіне. Яны апісваюць Беларусь як краіна, дзе рэжым утрымлівае грамадства праз сістэму закладнікаў палітвязняў, ну і дапамога бізнесу, прафесійная супольнасць, там і так далей. Значыць, яны прызнаюць ролю Ціхановскай, офіса і кабінета, але паспрабуюць такі баланс зрабіць, па справаздачнасці таксама папрацаваць, і каб КР реально уплываў на стратэгічныя рашэнні. Я, як былы палітвязень, пачну. Значыць, я лічу гэтую рыторыку трошачкі папулісткай, таму што выкарыстоўваць тое, што мы палітвязні, наш спіс палітвязней, вось мне гэта ні аб чым не кажа. Мне больш цікаў досвед гэтых людзей, якія ў спісе, таму што я бачыў палітвязней шмат і ў СІЗА, і ў калоніі, там і так далей. І тое, што ў іх ёсць такі статус палітзняволены, ні аб чым не кажа. Ёсць людзі, напрыклад, якія мне не палітзняволены, якія не змаглі мне адказаць, хто ў 2020 годзе ішоў на выбары. Не змаглі проста. Вось, яны палітвязні. Таму гэта не паказчык, але ж давайте больш по таму, што яны прапануюць. Саш. Мне здесь... Давай, Саша, пачнем. Давай. Прабачце, я не магу сур'ёзна абмяркоўваць спіс, які ўзгаўляе Юрій Зінковіч, бо я памятаю тую гісторыю з ваенным пераваротам, які ён спрабаваў арганізаваць з беларускімі генераламі. Мне няма тлумачэнняў, чаму чалавек так можа паводзіць, акрамя таго, што ён можа нейкія таблеткі забыўся выпіць. І людзі, якія ўвайшлі з спісы, дзе гэты чалавек Юрій Зінковіч нумар першы, не ведаю, як яны себе адчуваюць, будучы там нумарам 3-м пасля Зінковіча. Не бачу ні адзінай прычыны падтрымліваць гэты спіс, хаця людзі там ёсць, бачу прозвішча якіх людзей я паважаю, навошта яны туды пашлі, не ведаю. Вова? Тяжело, да, как-то более лаконично ответить на этот вопрос. Там есть, да, действительно очень интересные такие люди в этом списке. Но, понимаешь, у нас очень часто воспринимают, что если человек политически заключенный, то он, значит, абсолютно святой человек, может ходить по воде там и все прочее. Что он специалист во всех сферах, он просто уникум. Но политически заключенный... Я повидал, когда я вышел из зоны, меня запрошали на всякие интервью, и там сразу меня пытались, какие там будет курс доляра, что там робить, силу, такой человек, вот я не в колонии сидел, а в неком там Оксфорде на стажировке был. Так у нас же так кто считает, что все, если он политически заключенный, клеймо, это все абсолютно четкий, классный человек, и он решит все проблемы. А на самом деле это просто человек, который незаконно пострадал от действий режима Лукашенко и незаконно был задержан и осужден. Все, точка. Да, и это не значит, что он там профессионал, специалист в каких-то отраслях, каких-то сферах, и его экспертиза там, не знаю, там абсолютно безукоризненно и действительно отвечает тем реалиям, которые есть. А если говорить про Зінковича, то я бы добавил, что не просто там была эта попытка госпереворота и договориться с генералами, а договориться с генералами в Москве. Это вообще, это отдельно достойно уважения. Это надо быть очень сильным и уверенным человеком, поэтому здесь... Еще и можно добавить, что куча людей абсолютно левых сели по этому перевороту в одной голове, что так само...
Так там же среди, да, там же среди еще этих змовщиков было и такие интересные персонажи, как там Игорь Макар, там целая была вереница очень интересных, веселых людей, поэтому это список на любителя, то есть кому это близко, то пожалуйста. Ну і апошні спіс, на якой я сёння хочу звярнуць увагу больш за ўсё. Чаму? Таму што першае, ён па ўсіх апытанках, якія ёсць, ён пакуль перамога у яго, і перамога дастаткова вялікая. Плюс, значыць, гэта першае. Другое, яны заўсёды ў СМІ. Амаль што кожны дзень яны заўсёды ў нейкіх СМІ пра іх кажуць там і так далей. Таму гэты спіс я хацеў бы так больш так разабраць па костачках. Гэта, канешне, кааліцыя Ватушкі і Рух за свабоду, лідары Павел Ватушка і Юрый Губарэвіч. Гэта самы буйны спіс, у іх зараз самае вялікае прадстаўніцтва ў Каацыйнай радзе, і яны на чым базуюцца? Міжнародная праца, санкцыі, палітвязні, еўрапейскі курс, захаванне суб'ектнасці Беларусі. Усі, хто адсочваюць іх там і дэбаты, і тое, што яны кажуць, і так далей, яны ведаюць, што у іх такі як бы лозунг ужо ёсць, што пакуль все там размаўляюць, пакуль все абмяркоўваюць там і так далей, мы ў гэты час працуем. Вось. У меня ёсць відэа, я сёння нарэзаў, якія мы сёння будем каментаваць, але ж пакуль да відэа давайце, хто як ставіцца да гэтага спіса і іх прапаноў. Я ўжо казаў, што координацыйная рада гэта не такі орган, конечно, вырашае. Гэта орган, дзе можна паказваць себе, шмат хто просто казаць пра сябе, паказваць, што ёсць. І шмат хто ідзе ў гэты КР, яны ад свайго блатавання ў КР робяць працу сапраўды. І тут я бачу людзей, якія сапраўды, я іх бачу ў справе, я бачу, як яны дасягаюць мэтаў. Безумоўна, тое, што прагрэс ідзе па пераследу Лукашэнка праз міжнародны крымінальны суд, гэта вялікае дасягненне менавіта гэтай каманды. Гэта людзі, якія разумеюць працэс, не разумеюць, як прымаюцца ў міжнародных арганізацыях, у іншых краінах. Не ведаю, мы ж дамовіліся не агітаваць у гэтым эфире. Чаму? Не. Мы сваё меркаванне выказваем. Это такі самы, я лічу, дарослы спіс людзей, якія фактычна гатовыя палітыкі, якія вельмі добра разумеюць месца Беларусі ў свеце на сённяшні момант і добра разумеюць пункты, якую павінен выконваць КР, тое, што яны на першым месцы з вялікім адрывам па ўсіх апытанках, як цалкам абгрунтавана і заслужана. Вова? Это действительно список такой системный, конкретный, где все роли, в принципе, понятны, задачи тоже, в принципе, понятны. Есть работа, то есть действительно здесь очень важно, что неважно, есть результат, нету результата, но есть работа, есть движение, есть постоянное нагнетание это давление такого на систему. Получаться может не у всех и не все, но нужно стараться и там на 3-ю, 10-ю, 20-ю попытку или там какой-то документ высланный, будет реакция, будет какой-то сдвиг. Поэтому, безусловно, это, наверное, это все-таки, если не будет каких-то, не знаю, сюрпризов, то это действительно список, который с высокой долей вероятности займет первое место. Я згоден, што ў СМІ больш, чаму я пачаў, што ў СМІ яны больш за ўсё прысутнічаюць, Ватушку амаль што ведаюць усі, але ў мяне ёсць пытанні, якія я хацеў бы, чаму я падрыхтаваў гэтае відэа.
я хацеў бы абмеркаваць. У гэтым спісе часта абвінавачваюць іншых у папулізме. Кажуць, вось там гэта папулізм, гэта папулізм, гэта папулізм. І калі я адсочваю соцсеткі, калі я адсочваю там, што хто кажа, у мяне узнікае ўражанне, што акрамя латушка ніхто нічога не робіць. То бок, вось я бачу, што мы зрабілі гэта, мы зрабілі гэта, мы зрабілі гэта. І пры гэтым, што вельмі важна для мяне, што першае, зрабілі дзе УКР, ці гэта зрабіў НАУ, ці непасрэдна як кіраўнік кабінета зрабіў, то бок няма вось гэтага раздзялення. Я яго не бачу. І будучы УКР, я ведаю, што шмат чаго, тое, што зараз кажуць, яно рабілася якраз не УКР, яно рабілася там у іншых ініцыятывах. І гэта, я лічу, што гэта трэба казаць. Па-другое, што вельмі важна для мяне, гэта тое, што вось гэтым папулізмам вельмі шмат папахівае, і калі казаць пра тое, што, напрыклад, ось зараз было пра вось гэты міжнародны крымінальны суд, так? А дзе партнёры, з якімі ўсё гэта рабілася? Я ведаю, што шмат чаго аднаму зрабіць немагчыма. Проста немагчыма. І я зараз патлумачу, чаму. Вось, напрыклад, па міжнароднаму крымінальнаму суду, па злачынству Лукашэнкі, гэта падавала Літва, як всем вядома. Я лічна летаў на допыт к прокурорам Літвы. То бок, меня пригласили. І я ведаю, што шмат палітвязняў леталі туды. Гэта была праца прокуратуры непасрэдна. Яны рыхтавалі гэтыя дакументы. У Латушка, ці у НАУ, ці у АПК няма ніякай магчымасці зрабіць вось гэтыя дакументы, то бок апрасіць мяне, там, апытаць там, і так далей. І калі заўсёды чалавек кажа, што гэта я, гэта я, гэта я, і пры гэтым просто не улічвае таго, што вельмі шмат працы, можа даже больш за ўсё працы было зроблена іншымі, у меня ўзнікаюць пытанні, чаму так? І таму я зараз прапаную пачаць глядзець відэа. Першы кавалачак. У 2022 годзе мы праводзілі адпаведную сустрэчу не па пытанні інтэрвенцыі. Мы праводзілі сустрэч нават пра стварэнне можа вайсковых падраздзяленняў ці дапамога ў стварэнні такіх на тэрыторыі шэрагу еўрапейскіх краін, каб пазней хлопцы і дзяўчаты маглі ехаць ва ўкраіну, да, і ўзмацняць полк Каліноўскага і іншыя падраздзелы ўзброеных сіл Украіны. Мы не атрымалі згоды. Ніводная размова не закончылася пазітыўна. Я памятаю, яшчэ са спадаром Сахашчыкам мы больш за 10 ваенных аташэ наведалі тут у Варшаве. Ніводная краіна не падтрымала. Гэта ўсё мары. І гэта не будзе падтрымана. Я ведаю, што існуюць там іншыя падыходы, але все ж таки гэта ўжо не маё права аб гэтым расказваць. Я думаю, у нас же ёсць вось зараз у спісах воля ідзе, якая фракцыя ці там спіс воля, да? Яны на гэта як бы сфокусаваны. Можа, лепш у іх спытацца, але я не бачу сёння палітычнай волі нават на ўзроўні 10%, 100% у краінах-членах Еўрапейскага Саюза гэта падтрымаць. То бок з 22-го года па сёння не змянілася. Нерэальна і не будзе падтрымана. Вось чаму гэты кавалачак я паказаў. Глядзіце, 22 год, Валер Сахашчык, дзесяткі там гэтых ваенных аташэ там і так далей. А ці не змяніўся час? Прайшло 4 гады. І пры гэтым зараз трэба казаць, што да не атрымаецца, да ніяк, да гэта ўсё. А спроб падымаць гэта пытанне было ці не? Вось як вы лічыце, палітык павінен жыць вось тым часам? Ці ўсё ж такі у нас вельмі што змянілася, як я лічу, так? Вельмі што змянілася. І калі раней не казалі пра тое, што Беларусь можа там напасть на кагосьці, ці Расія гатовіцца там напасть на кагосьці і так далей, але ж гэта ігнараваць, мне цікава. Александр, давай з цябе пачнем. Я не ведаю к этому, что я абсолютно згодны з Павлом Латушкай. Я лічу, што гэтага просто не будзе. Это не было магчыма ў 22 годзе, мне гэта было зразумела. Зараз я нават больш у гэтым упэўнены, што гэтага не будзе, таму што я размаўляў з людзьмі, якія спрабавалі гэта рабіць. Я бачу, як настрой, я бачу, як
нават на ўзроўні таго, што нехта скарыстаўся у польскай дзяржаве нават інфармацыі, якую прадстаўляюць беларускія журналісты, часам гэта сутыкаецца з вельмі моцнай інерцыяй. Што там нейкае падраздзяленне беларускіх парамілітарна будзе зроблена, но пра гэта не можа быць мовы. Казаць пра тое, што гэта магчыма, гэта папулізм, я лічу. Вова, твоё меркаванне? На самом деле ситуация по сравнению с 2022 годом изменилась. Это ты действительно правильно привел пример, когда 2 года назад Белпол, или 2,5 года назад мы проводили там серьезный такой большой брифинг, и первый раз, когда информацию мы свою предоставили, там, как обычно, все на документах, чертежах, схемах, половина из присутствующих относилась к этому очень так скептически, мол, да что вы такое говорите? Через некоторое время они проверили, видимо, эту информацию, и тем же самым составом мы там встретились через полгода. И уже воспринималась наша информация по-другому. А сейчас уже то, о чем говорил Белпол 2,5-3 года назад, сейчас уже воспринимается, и это повторяется многими политиками, многими спецслужбами Европейского Союза. Реально ли сейчас сделать это, то есть там какое-то подразделение? Нет, это сейчас сделать нереально. Может ли так произойти в будущем? Ну, если будет меняться оперативная обстановка. И очень много подсказывает, что обстановка меняться будет, и не в лучшую для Европы сторону. Будет ли, скажем, если изменения у некоторых европейских стран, да, я могу сказать, что есть. Я не могу назвать эти страны, но есть некое потепление к этой идее. И это вообще идея, почему лучше начинают относиться. Потому что, ну, так, для примера, в Латвии вооруженная сила – это 9 тысяч человек. Ну и плюс еще 9 тысяч именно от НАТО. Ну вот и все, в общем-то. То есть, представьте, то есть в одной Беларуси только там 60 тысяч сотрудников ОВД. То есть может ли небольшая страна заинтересоваться, в принципе, в определенный момент времени такой идеей? Да, может. Для этого должно быть что-то проработано, что-то уже, какая-то дорожная карта должна быть под такой момент. Будет он, не будет, да, это должно быть. Произойдет ли это, ну, никто не знает. Но предположим, что если вдруг ситуация развернется так, и Беларусь действительно будет балконом для создания какой-то дополнительной напряженности либо эскалации в странах, например, Прибалтики, то ситуация может действительно очень быстро склониться в сторону того, что определенные страны примут решение о создании такого рода подразделений, просто чтобы защитить себя. Ну, я зараз сваё меркаванне. Калісьці таксама казалі, што трыбунал немагчым, гэта немагчыма, таксама казалі. Але над гэтым ўсё роўна працавалі. І таму зараз казаць гледачам, напрыклад, там, што гэта немагчыма проста, і таму нефік бегаць гэтай зацей. Ну, я лічу, гэта неяк дзіўна. Любой накірунак трэба падтрымліваць. Не атрымалось, ну, трэба неяк шукаць, то бок працаваць над гэтым, але проста казаць бух, зарубіць, ну, я не ведаю, навошта гэта рабіць. Давайте далей глядзець. Чаму Пал Палыч і яго фракцыя сарвалі галасаванне па паліграфу, тым больш пасля кейса Мельнікавай? Чаму ён сам не хоча праходзіць паліграф? Хеджигер адразу. Пасля правалу з Мельнікавай ці пойдзе Пал Палыч у адстаўку? Першае, давайте наконт паліграфа. Нам прапанавалі, каб паліграф правяла украінская арганізацыя на тэрыторыі Польшчы. Я кансультаваўся з спецслужбамі Польшчы. Гэта будзе злачынства. Вось і ўсё. На жаль, тыя людзі, якія гэта прапанавалі, яны не меркавалі гэта з адпаведнымі ўладнымі структурамі гэтай краіны. А зараз скажу больш. Практычна ўсе супрацоўнікі НАУ прайшлі паліграф. Менавіта ў адпаведнасці з заканадаўствам Польшчы. Больш я пашыраць не буду. Кожны разумны чалавек зразумее, дзе і як мы прайшлі. І гэта была негадзінная размова. На чале з вамі. Да, это былі негадзінныя размовы. Вось усё.
Зразумела. Ну я ведаў просто, ну вот раз пишуць, значит людей Просто ставім тут кропку, хопіць на гэты конт дыскутаваць. Я кропку прапаную не ставить, слишком рано, потому что, значит, першае, ну, так як я володаю гэтай тэмай, значит, у меня адразу пытанне. Вось мы знаходзімся у краіне, дзе ёсць заканадаўства. І мне адразу гэта рызанула ў вушы, што Павел Ватушка кажа, што ён хадзіў там у спецслужбы і у іх спытаў, ці магчыма гэта, ці немагчыма. Яны сказалі, што гэта злачынства. Але ж ёсць заканадаўства, і ў заканадаўстве прапісана, што гэта не злачынства. І для мяне гэта трошачкі дзіўна, што як бы, ну, такая маніпуляцыя, што спецслужбы, гэта ж не Беларусь, дзе трэба ісці ў КДБ, якім закон не пісаны, казаць, слухайце, а можна мы зробім гэта? І яны там кіруюць. А ёсць заканадаўства. І по заканадаўству я, значит, зараз вам зачитаю, я з юрыстамі размаўляў і так далей. Вось докладный отказ. Значит, Координационный совет может выстроить внутреннюю систему допуска критической информации. Это тычется полиграфа. Да, полиграф можно включить как добровольный вспомогательный элемент. Да, можно привлечь украинских политологов, но лучше только физически в Польше, без вывоза и хранения данных в Украине, с договором обработки NDI, ну и так далее. То бок, законодаўства Польши кажа, што ўсё магчыма. І таму гэта для мяне дзіўна. Александр, меркаванне. Я не ведаю, я не з'яўляюся экспертам по полиграфу, але тое, што я чуў, тое, што я чуў ад сваіх калег, з которыми я быў в СІЗА КДБ, ну там непадрыхтаваным чалавекам можна вельмі лёгка зманіпуляваць. Адзін таксама быў супрацоўнік, які адбываў са мной пакаранне, ён сказаў, што ні ў якім разе не ўвогуле пагаджацца на полиграф, асабліва ў беларускіх умовах, таму што працэсуальна гэта як нічтожная працэдура, і гэта можа толькі пагоршыць палажэнне. Ну, я і сам не пагадзіўся на полиграф, таму што мне не до конца методика. Я таксама, мне казалі, людзі дасведчаны, што чалавек падрыхтаваны можа прайсці полиграф, нават калі схлусіць. Ну, у меня нема адказу на гэта пытанне. Я не лічу, што павінна быць абавязковая гэта практика. Смотрите, у нас очень мало инструментов по обеспечению безопасности Координационного совета, либо вообще каких-то политических, либо околополитических структур. Полиграф является, конечно, не панацеей, но полиграф является одним из таких вот инструментов, которые мы можем задействовать, и задействовать причем с какой-то периодичностью, для того, чтобы выявлять определенных людей. Ну, как правило, если мы говорим про белорусские политические структуры, то выявлять людей, которые работают на спецслужбы режима Лукашенко. Я проходил полиграфы в Беларуси при устройстве на службу и проходил здесь неоднократно, скажем, в Европейском Союзе процедуру полиграфа, да не только в Европейском Союзе. Абсолютно разная, ну не абсолютно, в некоторых моментах, я сказал бы, разная, во-первых, методика. Очень важно, кто проводит эту проверку, то есть насколько этот человек хорошо подкован, понимает, о чем идет речь. И насколько я знаю, если человек имеет лицензию, необходимые все документы, то он может проводить эту процедуру, будь то там украинец, который приехал в Польшу, там, либо белорус, который приехал в Литву. Но, повторюсь, у нас очень мало инструментов. Сейчас ситуация такова, что лучше мы будем использовать такой вот инструмент, как полиграф, для выявления людей, которые работают на системе. Полиграф... Владимир, такое пытанне, а вот такая проверка на полиграфе, яна подпадае под категорию оперативной разыскной деятельности? Нет. Нет.
Нет, потому что когда ты спрашиваешь человека, ты готов, не готов, если человек не готов, ну это как бы отдельно ты уже начинаешь понимать, что что-то он скрывает, а если человек соглашается, это же не используется, полиграф не используется, то есть результаты полиграфического исследования не используются в суде как доказательство, но это для оперативников это направление для деятельности, в какую сторону необходимо копать, в какую сторону необходимо поработать. И здесь, повторюсь, у нас мало инструментов. И после всех ситуаций, которые были, полиграф, во-первых, вы должны понимать, никто не будет у тебя спрашивать про твои какие-то ориентацию, или а ты собираешься в будущем украсть много денег, или не знаю, а ты вот собираешься работать на режим Лукашенко, спрашивают о том, что происходило до этого конкретного момента. Как только где-то какой-то показатель начинает скакать, то человека начинают задавать более уточняющие вопросы. Эти вопросы, они сужают, то есть спектр вот этих вот разбежек, потому что, у меня, например, была ситуация, что первый такой пробный заход, и тебя спрашивают, тебя зовут Игорь, ты молчишь, тебя зовут Владимир, ты молчишь, тебя зовут Олег, ты молчишь, и потом ты отвечаешь правильно, а потом ты отвечаешь неправильно, и потом они это сравнивают и говорят, слушай, а что у тебя на Олег так подскакивает, то есть показатели? Я говорю, у меня знакомый не так давно умер, его как раз звали Олег. Они такие, хорошо, тогда меняем. То есть это делается для выборки. Но сейчас у нас нет такой возможности. И когда мы говорим про то, что какие-то государственные органы Европейского Союза будут, понятно, какие органы, будут проводить такое исследование, нужно же понимать, они никогда ничего не расскажут. Даже если человек не прошел этот полиграф, они могут сказать спокойно, что да, все нормально, он прошел, потому что это уже их оперативная игра, это уже их потом работа, как-то смотреть, например, перевербовать этого человека, либо еще что-то. Поэтому эта процедура необходима. Эта процедура необходима, я, например, считаю, что она необходима для всех представителей Координационного совета, кто пройдет туда. Неважно, имеешь ты доступ, не имеешь. Нужно, наконец-то, как говорится, вырасти с этих коротких штанишек и осознать, с какой системой мы боремся, кому мы противостоим. И даже один какой-то человек, который работает на режим, он сможет завести достаточно большое количество в тупик. В лучшем случае. Я лічу трошачки інакш. Па-першае, чаму? Першае, што ўсе павінны праходзіць. Па-першае, я лічу, што, канешне, гэта добровольнае праходжанне поліграфа. То бок, калі чалавек адмаўляецца, і гэта было прапісана ў дакументах, калі чалавек адмаўляецца, ён проста не праходзіць. Это першае. Па-другое, гэта не выяўленне шпіёнаў і так далей. Гэта ахова інфармацыі. То бок чалавек, калі просто напісаць дамову у Координацыйнай радзе, што той, хто адмовіўся праходзіць поліграф, ці яго не прыйшоў, яго не абвінавачваюць ні в чым. А ён просто не павінен мець доступ да крытычнай інфармацыі, якая нясе небяспеку людзям. Усё. Такая прапанова. І калі б КР яе прыняла, я лічу, што гэта было б недрэнна, напрыклад. А чаму адмаўляюцца? Я не ведаю. Давайте далей паглядзім. Анжеліка Мельнікова прайшла праверку байпола. Анжеліка Мельнікова прайшла поліграф 2. Анжеліка Мельнікова прайшла праверку кіберпартызан, бо яна была старшынёй фундацыі Беларусь Ліберты, якая належыць кіберпартызану. Тут вось пра гэта, проста пра Мельнікаву заўсёды як прыклад яе прадстаўляюць, што яна прайшла поліграф, і таму ён не працуе. Але ж, калі мы абмяркоўвалі гэта ў КР не раз, мы казалі, што поліграф працуе не так трошачкі, то бок гэтыя праверкі должны мець нейкую перыядычнасць. Не тое, што адзін раз прыйшоў і ўсё, і да канца жыцця ты ўсё добра, а нейкую перыядычнасць. І ў КР мы таксама разглядалі тое, што каб гэта, напрыклад, раз у 3 месяцы ці раз у паўгады такія поліграфічныя праверкі былі. Но
Все роўна Не, на гэта самом деле, гучыць як Саша, тут ситуация, тут надо не раз в полгода, чтобы все как медкомиссию в Беларуси. Нет, это должно быть по-другому. Безусловно, Ну, этот давай. механизм можно придумать, если бы было такое желание. Вопрос очень часто за скобками, увы, остается такой вопрос, какие вопросы, например, задавались, на основании чего проводился полиграф. То есть ведь можно проводить полиграф там, на основании, там, по причине, например, каких-то определенных моментов, которые и вопросы будут именно подобраны к этому моменту. Не будут они касаться всего. Невозможно же там на полиграфе все описать. Поэтому, безусловно, я, кстати, не могу сказать, там проходила она, не проходила когда-то в прошлом полиграфы. То есть я просто-напросто не знаю. Поэтому, может быть, это так, может быть, это не так. Но периодичность должна быть. Это не критерий, то есть один какой-то отдельно взятый человек. Я сам был свидетелем еще непосредственно, когда был сотрудником УГРО. Я видел, как людей как проводился полиграф и как действительно раскрывались преступления. Такое преступление, о котором мы даже тогда и не догадывались. Александр, вось ты як бы не спецыяліст паліграфіі, але ж давай тады трошачкі інакш я пастаўлю пытанне. Вось усе кажуць, што супраць нас працуюць спецслужбы. І правакатары, і ўсё на свеце. І ўсе гэта ведаюць, што і пішуць пісьма, і прапануюць грошы, каб здымаць там нейкія мітынгі ці яшчэ нешта. І, канешне, працуюць супраць розных органаў. Як ты лічыш, усё ж такі павінны гэтыя органы займацца собственнай бяспекай? То бок, неяк себя, вось, там, я не ведаю, нейкія прыпоны гэтыя ставіць, каб не было зліваў, каб не было вось гэтых. Іншае пытанне як? Але ж гэта павінна адбывацца ці не? Як ты лічыш? Владимир, здаецца, дастаткова абгрунтавана адказаў. Я, як не спецыялісту давяраю, калі ён лічыць, што гэта патрэбна, можа, так і ёсць. Просто понимаете, у нас, я на секунду буквально перебью, у нас нету много инструментов. Вот реально, если бы действительно мы находились в эмиграции и могли бы вести деятельность в рамках закона об ОРД, тогда это был бы другой вопрос, и полиграф вообще был бы там на 10-20 месте. То есть правильный был вопрос, а подходит ли это? Нет, не подходит, потому что у оперблока есть абсолютно другой набор инструментов, которым можно доказать причастность того или иного человека к совершению преступления. Но у нас этого нет. У нас есть базы, но опять все люди думают, что тоже базы. Это такая штука, где ты заходишь и будет написано «агент». Там. Да, можно увидеть. Если у человека есть легендированные документы, это звоночек. Это значит, что он по-любому был доверенным лицом, то есть агентом, платником, скорее всего, у органов внутренних дел, которые имеют право вести оперативно-розыскную деятельность. Но опять-таки это не значит, что он имел отношение к политически мотивированным уголовным делам. Он мог там внедряться в банды по продаже наркотиков, оружия, там еще чего-то. Там человек мог работать на легендированную организацию, такую как Ларискор. Да, это тоже знак. Но, как правило, я помню, мы делали выгрузку людей, которые работали на Ларискор, но там у них у всех почему-то одна такая вот черта, что лица, у них носы так очень сильно скручены, и там люди, которые имеют очень-очень много уголовных дел, как правило, это такие кражи, грабежи и все остальное. То есть база ничего этого не покажет. Она может в каких-то моментах показывать на определенные точки, на которые нужно обратить внимание при, например, непосредственно разговоре с человеком, либо, опять-таки, при полиграфическом исследовании. Но, по сути, все. Все, что у нас есть, это вот базы и полиграф. Давайте дальше. Може і варто. Яшчэ раз, мы не маем права мець контрвыведку на тэрыторыі краін Еўрапейскага Союза, да на тэрыторыі ніводнай краін. Гэта злачынства, гэта крымінальнае злачынства. Гэта будзе разглядацца як шпіянаж. Як вы гэта сабе уяўляеце? Хопіць детством заниматься. Вот это просто ребячество. Вот я на эмоциях скажу, детский сад.
хопіць гэтым дзіцячым садком займацца і выкарыстоўваць гэты аргумент. Калі чалавек калісьці працаваў у дзяржаўных структурах, калі ён разумее, што такое ўлада, калі ён разумее, што такое права, што такое заканадаўства, як функцыянуюць спецслужбы, няхай ён проста адкажа, што я маю рацыю. Інакш больш нічога зрабіць не было. Калі ён мне зараз напіша, што я мог яшчэ зрабіць, няхай напіша. Я адкажу. Ну, я не напишу, я выкажусь. Дзіцячы садочак, я лічу, што калі, напрыклад, Павел Ватушка себе забяспечыў ахову, яго ахоўваюць і яму патрэбна гэта ахова, але ж іншым ён лічыць, што яна не патрэбна, вось для мяне гэта дзіўна. Я так лічу, што, прабачце, срываць пастаянна гэтае пытанне, я не проста зараз скажу, все будзе самае цікавае ўпрыканцы. Значыць, все гэта зрываць пастаянна і казаць, што гэта дзіцячы садочак, тое, што людзі прапануюць займацца сваёй бяспекай, таму што у кагосьці ёсць родныя, у кагосьці там нейкія сувязі, нейкая інфармацыя можа прыходзіць, шмат чаго можа адбывацца. І ўсё роўна казаць, што гэта ўсё роўна дзіцячы садочак, я не ведаю, чаму так адбываецца. Вось я не ведаю. Смотри, в конце будет больше цікаво. Саш, дело в том, что Павел Павлович, он-то прав с точки зрения, то есть, норм права, то есть, действительно, мы не можем здесь вести никакую оперативную деятельность. Чакай. Ось я просто про гэта пропусціў. Глядзі, так прапанова паліграфа была не аб тым, как весці нейкую контрразведку ці яшчэ нешта. Шмат якіх камерцыйных структур, у іх ёсць штатны паліграфолог, непасрэдна камерцыйныя структуры, якія там займаюцца разработкамі рознымі там, і так далей. То бок тое, што можа цікавіць іх канкурэнтаў, яны гэта робяць. То бок гэта ахова інфармацыі, но не контрвыведка ни в коем разе. Саша, дело просто в том, что ты же сам прекрасно понимаешь, как устроено белорусское демократическое сообщество, чтобы выбрать такого человека, который пройдет это вот обучение и станет полиграфологом штатным. Это, я не знаю, это годы пройдут, пока согласятся и остановятся на какой-то кандидатуре. Тут, конечно, можно было бы сделать по-другому, то есть, условно, на уровне доверия. То есть, мы все жмем друг другу руки и говорим, что, значит, мы работаем так. То есть, там, это в порядке такого бреда, когда там действительно ты можешь вести такую очень-очень упрощенную оперативную деятельность. То есть в рамках какой-то отдельной организации. Но это, повторюсь, это просто нереально. А вести ее как-то более официально тоже невозможно. Поэтому вот здесь все должно быть на таких добровольных началах. Полиграф-то в принципе, он же как добровольно. То есть если ты не согласен, если ты не хочешь, если ты противишься этому, бесполезно человека даже сажать на полиграф, там все равно показатели будут абсолютно абсолютно так в разные стороны. Калі браць польскае заканадаўства, то якраз размова ідзе аб тым, што ў польскім заканадаўстве гэта все прапісана, што паліграф можа быць толькі тады, калі чалавек сам пагадзіўся. Так это так везде, потому что чисто психофизические воздействия будут такого, что ты сам будешь сопротивляться всей этой ситуации. Я помню на одном из полиграфов, все, тебя посадили, одели датчики, я вижу, что у меня кроссовки провалились. И я так проговорил себе, кроссовки провалились. Меня сразу спросили, а вас это сильно расстроило? То есть вас это сильно так вы разнервничались? Я говорю, нет. Смотрите, то есть это даже вот такие маленькие нюансы, они все равно влияют на конечный результат. Александр, есть что додать? Нет, не разумею. Одно питание такое, что так это все-таки выборный орган. И коли люди выбрали вот такого казачка, так може так і треба, може вони так хочуть. А як ти лічиш? Добре. Саша, подожди секундочку, подожди секундочку. Так если это выборный орган, так давайте тогда уже исходить вообще из того, что каждый список должен был набрать хотя бы некоторое количество, то есть подписей. Там. Не 100 тысяч, но хотя бы 1000. И вот тогда мы действительно бы отсеяли внушительное количество людей просто на уровне регистрации. Но этого нету, потому что это орган хоть и выборный, но вот он
позиционируется как протопарламент, но он не протопарламент, и мы вообще находимся в изгнании, мы сейчас должны иметь орган, который должен сопротивляться системе, создавая ей постоянно какое-то напряжение. Поэтому мы должны как-то пытаться обезопасить не только людей, которые находятся внутри, потому что, скажем так, один плохой может нанести очень много вреда всем остальным, но и с точки зрения эффективности деятельности это тоже, в общем-то, очень полезно. Ну і Ні, ну, я ще. не професіонал, тому з професіоналом погоджаюся. Так, ось тут мне пишут каментар, на які трэба адказаць. Брухан казаў, што праходжанне паліграфу ў Польшы не мае ніякіх праблем. Я прайшоў паліграф у паліцыі і юрысдыкцыі краіны, грамадзяніна, якой я з'яўляюсь. Брухан казаў, ну, шмат чаго казаў Брухан, да гэтага мы яшчэ прыйдзем, але ж я вам адкрою вялікі секрэт. Тое, што паліграф прапанаваўся украінскай асацыяцыі, але ж былі яшчэ прапановы, калі яна не падабаецца, давайте выберем іншую, давайте прапануйце, хто можа гэта зрабіць яшчэ. То бок упора на то, што гэта будзе непасрэдна украінская, не было, гэта ўсё абмяркоўвалось. Далей глядзім відэа. Давайте так, самая моцная команда ў Крыцыйнай радзе сёння якая? Павла Латушкі, якая дамагаецца справядлівасці, якая давяла сітуацыю да міжнароднага крымінальнага суда, узбуджана справа, якая ўнесла папраўкі дакумент па спецтрыбуналу адказнасці, што Лукашенко будзе адказваць за агрэсію, якая перадала матэрыялы за крадзеж украінскіх дзяцей, якая займалася санкцыямі. На самалёты Лукашэнкі хто санкцыі зрабіў? Колькі раз я ў эфірах расказваў гэту гісторыю? Зараз мы абмянялі на палітвязняў. Калі на ўгнаенні? Хто дабіваўся ў 21 годзе? Абмянялі на палітвязняў. Вы што, не разумееце, чаму КДБ працуе так сістэмна супраць нас? Чаму супраць нас працуе КДБ, военная выведка і выведка Міністэрства ўнутраных спраў? Вы ведаеце, што зараз 5 крымінальных спраў разглядаецца Нацыянальнай пракуратуры Польшы у сувязі з пагрозамі для мяне? Вось глядзіце, Павел Латушка кажа, што працуюць. І выведка працуе, і тыя працуюць, а па бяспеке, ну, нейкая цішыня. Ну і яшчэ, канешне, вось апять гэтае, што мы зрабілі гэта. Па ўкраінскіх дзецях. Ну, у мяне шмат пытанняў. Хто гэтым займаўся, хто гэта рабіў. Таму што гэта, я проста ведаю, хто над гэтым працаваў. І, канешне, там ёсць невялікая заслуга Павла Павловича. Але ж, ну, вось опять же казаць, што мы зрабілі... Хто мы? І гэта было зроблена не ў рамках Крыцыйнай рады. Вось што галоўнае. Не ў рамках. Гэта можа было зроблена там як ад кабінета, ці так, як ад НАУ там, і так далей. Таму, ну, ведаеце, я супраць Лукашэнкі, но больш я супраць лукашызма. І вось такія задаткі, я не кажу, што ні ў коім разе, што Латушка лукашыст, я просто кажу, што вось такія вось задаткі, якія мы бачым там і так далей, ну, яны для мяне выглядаюць папулістычна, як мінімум. Вось гэта якраз тое, што кажа фракцыя Латушкі, што все папулісты, асабліва Брухан любіць выказваць вось гэтае меркаванне, што ўсе папулісты, але ж не казаць пра камандную супрацу, пра тых, хто дапамагаў, вось гэта агульнае дасягненне. Гэта дасягненне вялікай колькасці розных ініцыятыў там і так далей. І пра гэта, ну, я не ведаю. Вова, скажи что-нибудь. Есть что сказать? Нет, ну, в общем, первое, что так как работает, белорусские спецслужбы работают против Координационного совета, абсолютно согласен, поэтому необходима какая-то безопасность. Безопасность должна быть, и чем раньше она будет, тем лучше. Если говорить про детей, то Белпол предоставлял, мы делали доклад, и Freedom House, и украинские правозащитники представляли его, защищали его, скажем так, в Конгрессе США. И, ну, Павел Павлович, безусловно, их часть работы тоже есть. Просто их направление было, скажем так, одно, наше было другое. Если говорить про санкции, то, безусловно, санкции вводятся, и это заслуга многих структур, даже те, которые не публичны. Ну, не так сильно публичны, либо никогда об этом не говорят публично. Как правило, у нас есть четкое разделение, то есть все то, что касается там физических лиц,
касается частично там секторальных санкций, это, безусловно, НАО. Если говорить про там военные санкции, то это лоббирование в первую очередь, там, или там перекрытие каких-то схем по обходу санкций, то это Белпол. Ну и еще есть, конечно же, другие структуры. Но имеет ли к этому отношение Координационный совет? Я затрудняюсь ответить, я сказал бы скорее нет, чем да. Имеет ли к этому отношение непосредственно НАО? Там, да, это однозначно да. Поэтому если просто все в кучу, если как бы рассматривать достижение каких-то целей структуры, и это же подбивать под Координационный совет, ну, это как бы, в общем-то, и это не так. Саш, ну а як ты лічыш? Усё ж таки патрэбна, няхай там чалавек займаецца палітыкай ці яшчэ, а ўсё ж таки патрэбна, каб чалавек тлумачыў пра працу, не просто каб гэта просто была нейкая асацыяцыя непасрэдна з чалавекам, а каб ён распавядаў, ну, больш, скажем так, падрабязней, што ли, а хто працаваў над гэтым, то бок там, ну, напрыклад, весна, мы разам з весной, з гэтымі зрабілі вось гэта. Так больш шчыра выглядае, ці ўсё ж таки патрэбна казаць «моя каманда»? Не, ну, конечно, заўсёды есть абмежаваны час нейкі. Зразумела, што гэта не ўсё робіць каманда Латушкі, але я ведаю дакладна, што шмат структураў і асобаў, якія нейкае дачыненне нават маюць непасрэднае да працы над санкцыямі, вельмі пазбегаюць аб гэтым казаць і не хочуць, каб пра гэта ведалі. Таму, ну, не ведаю, я в гэтым спічы не пабачыў нейкай там спробы перацягнуць на сябе там коўдру, бо вядома, што працуюць. Я трошки ведаю працэс гэты, я ведаю, як шмат ну, трэба зрабіць просто акумуляцыйных усілий, каб гэта нейкі накапічны эфект, потому что мы зараз можем сказать, там, ты за санкции, я за санкции, ну, мы выступили за санкции. Нават калі там миллион белорусов скажут, мы выступаем за санкции, это еще не значит, что санкции будут уведены. Трэба шмат докладов написать, неких звесці в одно досье, покласти там на пэўныя там столы и так далее. Тому мы, я думаю, причем неоднократно. Так, десятикратно уже и стократно. Тому я лічу тут такого відавочна, што гэта працавала вялікая каманда. А тое, што, ну, то, што Павел Латушка кажа, як Павел Латушка кіраўнік НАУ ў гэты момант, ці Павел Латушка як дэлегат у КР, ну, я лічу, што дзесьці, ну, так, это адзін той чалавек. Хаця і функцыі розныя, конечно, і ў НАУ, і КР. Таму ты там падымаў пытанне, ці там павінны людзі, якія входят в об'яднаны пераходны кабінет, уваходзіць у КР. Ну, я лічу, што, ну, я ведаю, што у канстытуцыях розных краінах гэта па-рознаму. Дзесьці можна уваходзіць у міністэрстве, напрыклад, працаваць, забыўся, як жон будзе па-беларуску, і быць дэлегатам у парламенце, а можна, ну, а дзесь нельга. Так што тут таксама няма. Я понял ваше меркаванне. Давайте глядзець далей. Па-першае, мы не галасавалі за гэтую прапанову, бо яна не абмяркоўвалася ўвогуле на агульным паседжанні, бо мы не разумелі, у чым сутнасць гэтай прапановы, але з таго дакумента, што мы бачым, там только відавочна адна рэч. Пад прыкладам бяспекі ёсць жаданне адной палітычнай сілы ці адной камісіі зрабіць так, каб каардынацыйная рада кантралявалася гэтай палітычнай сілы. Гэта ўжо не першая спроба, таму выбачайце, такое падтрыманне наступу на дэмакратыю, на дэмакратычны інстытут мы не можам падтрымаць. Тым Зараз я вам трошачки прапаную меня паслухаць. Значит, першае, Артём Брухан кажа, што гэта прапанова не абмяркоўвалась і што гэта спроба кантраляваць КР. Вось зараз пабачыце вось гэты скрын. Глядзіце,
Адкрытае агульнае паседжанне Карцыннай рады. Гэта было яшчэ 08.04.25 года. Слуханні на тэму выкарыстання паліграфа для прадухілення інфільтрацыі агентаў замежных спецслужб. Гэта все абмяркоўвалось, можа, ну я не памятаю колькі прыблізна, можа 4, можа 5, можа 6 месяцаў, можа полгады. Гэта все абмяркоўвалось. Можна сказаць, што ну неяк фракцыя Ватушкі пропустила гэтае паседжанне там і так далей. Але ж у меня сохранена перапіска, я не буду зараз її выкладаць, непасрэдна з Юрасём Губарэвічам, дзе мы абмяркоўвалі прапановы. На той час усе яны падтрымлівалі ідэю паліграфа. Падтрымлівалі, і мы абмяркоўвалі, яны ўносілі праўкі, казалі, давайте зробім так, а можа вось гэта. Чаму і шмат часу заняло? Тому што там было правак шмат, і быў патрэбен час, каб абмеркаваць, каб даказаць, што трэба так, ці інакш там і так далей. І гэта праца шла, вялікі час. Тады пра тое, што гэта немагчыма па заканадаўству, ці гэта не патрэбна, не казаў ніхто. Далей што адбываецца? Апошні дакумент, які ўжо быў гатовы. Усё, мы абмеркавалі ўсё, што патрэбна. Усё. Гэта зараз будзе тычыцца слоў Брухана, што камісія па бяспеке хоча кантраляваць КР. І ў гэты час непасрэдна за некалькі гадзін да галасавання мне опять скидываюць прапанову, што давайте яшчэ ў гэтай праўкі унесем, вось гэтыя, я зараз скажу якія, і тады мы прагаласуем за. Што было ў гэтых праўках? Што асноўнае, што для таго, каб хтосьці пайшоў на паліграф, трэба, каб прагаласавала 2/3 чальцоў КР. Пры гэтым, значыць, ні на якіх галасаваннях там еле-еле дабівались кворуму, то бок 2/3, так, 2/3. І гэта было, усе ведалі, што гэта проста немагчыма зрабіць. І, канешне, фракцыя Ватушкі, як самая вялікая УКР, канешне же кантралявала гэты працэс полностью. Гэта пра кантроль Карцыннай рады. Тым больш, што, калі казаць пра кантроль, ну, які кантроль, калі ў камісію па бяспеке ўходзяць у тым ліку і чальцы Ватушкі і Губарэвіча. Так само уходит. Саш, смотри, я тебя на секунду перебью. Понимаешь, здесь, наверное, не стоит изначально рассматривать полиграф как какую-то угрозу. Его нужно рассматривать как безопасность. Ну, то есть, как создание хоть какой-то вот ограждения. Не-не, Вов, дай я продолжу. Чакай, Вов, дай я продолжу. Я зараз канцоўку гэтай гісторыі. То бок, глядзі, ідуць абмеркаванні, ідуць прапановы, дакумент уже готов, там і так далей. Гэта все зацягвалось. І в итоге голосование сорвали. Просто ось оно не адбылось. По ось таким причинам. А зараз я просто калі бачу ось гэта інтэрв'ю Брухана, там Ватушкі, я понял, што і ў той час ніхто не збіраўся пацвердзіць гэты паліграф. Я просто гэта бачу, калі просто адмаўляюцца, кажуць, не, я не пайду, не, гэта не патрэбна. Яны маюць права на гэта абмеркаванне. Я нічога тут не кажу, але ж 4 ці 5 месяцаў працавалі людзі, дамаўлялись, рабілі гэтае, то бок шла праца, вялікая праца. В итоге гэта праца, потым кажуцца, што вы дамагліся у КР, а вось таго і дамагліся, што просто абмяркоўвалі гэта. Ну давай, что ты хотел сказать. Не, полиграф не надо рассматривать как какую-то угрозу. То есть, я просто немножко... Я вот эту почему-то... Вот этот стрим я не видел, но полиграф — это не наступать на там свободу слова. Это как бы не с той оперы. Это нарушение конституционных прав. Как прослушка, например, вот это да, это ближе хотя бы как-то, да. А полиграф это просто попытка обезопасить себя, людей и всю саму структуру и ту деятельность, которую, в общем-то, осуществляет эта структура, не более чем. Причем, как ты говоришь правильно, это люди, которые непосредственно со самого координационного совета
Я просто не понимаю смысла. То есть, если человек не прошел полиграф, и ты ему опыт, то есть начинаешь его, что ли, шантажировать, либо человек прошел полиграф, а ты его начинаешь шантажировать в обратную сторону, что, мол, я расскажу, что ты его не прошел, что ты агент, ну, или как это нужно рассматривать. То есть, если это, в принципе, если не ошибаюсь, все должно быть открытым, и вся эта информация потом в последующем должна предоставляться всем заинтересованным представителям КС. Глядзі, вось каб Александр просто ў гэтым не вельмі разбіраецца, значыць, у прапанове было прапісана, што будуць выбраны з КР там 2 ці 3 чалавека, якія непасрэдна будуць мець гэтую інфармацыю. І гэта якраз тычылась кіраўніцтва КР. То бок я бы не ведаў, там іншыя шчальцы б не ведалі. Гэта б ведаў, напрыклад, той же Брухан гэтую інфармацыю. То бок, аб якім абмежаванні мы якраз і казалі, што гэта трэба, каб было невялікія кола людзей, якія потым прымаюць рашэнні. То бок выстаўляюць іх і прымаюць рашэнні, там прапановы там нейкія робяць там і так далей. Гэта не было так, што непасрэдна вось, напрыклад, там мы ўсім раздадзім, ці ў СМІ пойдзе, ці гэта ўсё было, можна было абмеркаваць, і можна было да гэтага падысці неяк. Вось, але ж гэтага не адбылось. І таму у мяне ўсё роўна великое пытанне. Чаму? І, яшчэ самае цікавае, што шмат хто з... Ну, не шмат хто, а ёсць людзі, якія непасрэдна ў блоке Латушкі знаходзяцца, і яны прагаласавалі за. Прагаласавалі, напрыклад, той же Алесь Михалевич, які юрыст, так, які нешта ў гэтым ведае, ён прагаласаваў за. Сказаў, не, ну гэта патрэбна. Неяк так. Александр, что скажешь? Я ж не ведаю, можа лепей у Латушкі спытацца, чаму так. Я вот тебе скажу, что я да гэтай размовы, пакуль там Владимир все так прастусаваў, я таксама так этычна вельмі так по-рознаму ставіўся да гэтага пытання. Напрыклад, вось з Алесем Михалевичем мы сябруем, шмат чым пагаджаемся, але вось і ў СІЗО КДБ былі ў адзін час, ён там пагадзіўся праходзіць праграм, я не пагадзіўся. Так што, ну, людзі розныя ёсць погляды на гэтую тэму. Так, дакладна гэта не павінна быць абавязкова. Ну, я не разумею, чаму ты так зачапіўся за гэта пытанне. Я не думаю, что Латушка агент спецслужб, ці что там может быть. По-перше, что может быть у гэтай экспертызе, по-другое, да чаго ее можно приплесці потым, калі ее будзе праводзіць недзяржаўная структура. І не ў рамках. Слухай, так справа ў тым, што гэта не тычыцца непасрэдна Латушка. Справа ў тым, што гэта тычыцца тых людзей, якія маюць доступ да крытычнай інфармацыі. Іх есть некая колькасць у КР, напрыклад, там 10, там, ці, напрыклад, там 15 чалавек, там, напрыклад, той же секретарыят, праз якой праходзіць уся дакументацыя. І гэта людзі, якія нанятыя са стараны. Ось ты казаў, што праз выбары прайшлі, і таму, можа, есть нейкі давер, але ж у секретарыяце працуюць людзі, якія не праходзілі ні праз якія выбары, якія проста нанятыя супрацоўнікі там і так далей. Ну, вось я просто бачу, што неяк Латушка гэта ўсё успрымае праз сябе, так? Ну, адмаўляецца, як бы кажа, слухай, ну, вось я як бачу, што, слухайце, я ж вядома... Латушка, я з ім гэта не абмяркоўваю ніколі і не ведаю яго стаўлення, акрамя таго, што ты распавядаеш. Ну, ось я спецыяльна я таму спецыяльнае відэа паставіў, каб ты ведаў яго стаўленне. І каб людзі таксама ведалі больш. Не хочу быць адвакатам і прадстаўніком інтарэсаў, таму ты мне нібы хочаш паспрачацца. Я скажу, у меня вельмі абмежаваныя веды і пра працэс в КС, які адбываўся на гэтую тэму, і пра сам поліграф. Дзякуй. Так, тут пішуць шмат каментароў. Ну ладно, гэта потым. Ну і давайте апошняе на сёння пытанне разгледзім. Гэта сённяшняя наша ніва, калі бачылі, да? Значыць, наша ніва. Пашпарты беларусаў на выбарах Конституцыйнай Рады апрацоўвае кампанія, у якой у 2026 годзе была уцечка, а заснавальнікі расіяне. Такая громкая заява.
Сёння, я так понял, будзе нейкае паседжанне наконт гэтага, таму што я ўжо пабачыў тое, што Павел Лібер дае каментар, што была праверана яна там і нейкія там доступы там і так далей. Але ж вось мне падаецца, да, што хтосьці сабраў інфармацыю, чакаў нейкі пэўны час, а потым яе кінуў там, напрыклад, той жа нашай Ніве. І зараз што атрымаецца? Ну, як я лічу, я не ведаю, будзе яно так или не, але ж зараз там будзе вось гэты стрым КР, і яны там распавядуць, і акажацца, што ўсё добра, але ж укід ужо ёсць. Я не ведаю, там гэта насамрэч бяспечна, небяспечна. Я спадзяюся на Лібера, што ўсё ж такі гэта ўсё бяспечна. У меня ёсць там нейкі давер да яго. Вось, але ж вось зараз вось гэтая колькасць людзей, якая магла прагаласаваць, напрыклад, яна можа скараціцца і вельмі шмат. Як вы лічыце, гэта вось якраз і пашла тая самая праца КДБ наконт, каб дыскрэдытаваць максімальна ўсё, што адбываецца? Саш, давай з цябе пачнем. Ну, цяпер моя чарга казаць гэта, бо Владимир ужо казаў пра сабу на глобус. Так, я зараз скарыстаюся гэтай фразай, ну вось выглядае гэта менавіта так. Чаму Натаніва так зрабіла, ну, да іх пытання. Ну, не бачу сур'ёзных абвінавачванняў, тым больш аргументы Лібера выглядаюць дастаткова моцнымі. Ну, глядзі, я лічу, што, канешне, яны павінны былі в першую чаргу звярнуцца да Лібера. У першую чаргу. З гэтай ўсёй інфармацыяй, каб, ну, зрабіць вось такі, ну, неяк больш аб'ектыўна гэта зрабіць. Ну, але ж ладно. Вова, як тебе праца наших СМИ? Смотри. В тым ліку і нашай Нівы. А думаю, ты сейчас скажешь реформ, и вообще поставило бы меня в сложное положение. Тут, смотри, тут действительно, скорее всего, какое-то вот такое есть, да, ощущение, что натянули сову на глобус, потому что я очень бегло прочитал эту новость, что, если не ошибаюсь, что эта же компания хранит либо обрабатывает данные там, Duolingo и еще каких-то там таких достаточно известных сервисов. Во-вторых, ну, тут надо смотреть как бы в корень. Если человек, белорус, будет голосовать по белорусскому паспорту, какие данные украдет, заберет у него режим? Например, какие данные будут слиты? Которые есть у системы? Все эти паспорта, ну, как бы толку от этого никакого. Узнают, кто голосовал, но, насколько я понимаю, там определенные вещи будут как-то зашифрованы. Поэтому сказать, что это создает какую-то угрозу, ну, я не думаю, что это создает какую-то угрозу. Почему это было сделано за сутки, это действительно не, ну, как-то непонятно, потому что здесь я более чем уверен, что информация это была раньше, и потом уже под самые выборы она появилась. Я, конечно, буду так говорить откровенно, положа руку на сердце. Я думал, что появится Мельникова, прям. Типа я иду голосовать и все остальное. Но как-то получается как-то по-другому, менее так пафосно, но вот такой вот момент. Я не думаю, что это сорвет выборы, но безусловно, 100% это повлияет на количество людей, конечно же, с точки зрения уменьшения количества голосующих, потому что люди очень наши часто не разбираются в этих нюансах. И просто считаю, что нет, там что-то непонятно, там что-то мутное, я лучше это в сторонку, меня это не интересует. Александр, як специалист по СМИ, як тебе, ну, наша Ніва, гэта понятно, что там, як ты лічыш, что гэта было, а другое, ну, зусім вось праца, як ты вось зараз ацэніш там працу СМИ наших, тое, асабліва меня цікавіць, тое, что тычыцца асвяшчэння выбораў КР, там, дэбатаў там і так далей. Ну, здаецца, добра вельмі асвяшчалі гэта, і СМИ вельмі добра разумеюць, што сама роля КР невідавочная шмат для каго, і здаецца, шмат зрабілі для того, каб патлумачыць, чым павінен быць КР і чаму
варта удзельнічаць у выбарах. А ты якое СМІ зараз имеешь у виду? Ну, цябе, напрыклад. Ну я ж не СМІ, я ж блогер. Ну, шмат кого Я ж не бачу. СМІ. Ну, ось Таксама гляди. часто. Да не, я себе СМІ, конечно, не лічу. Я просто ось про што зараз скажу. Напрыклад, ну, мы вырашылі, я пачаў рабіць дэбаты. А вялікія пляцоўкі, у якіх больш магчымасцей, конечно, і праглядаў там і так далей, яны на гэтае самае цікавае, ну, Еўрарада зрабіла, але ж гэта было так, ну, хоць нешта, так, але ж я размаўляў потым з тымі людзьмі, якія, ну, амаль што ўсе прысутнічалі на дэбатах Еўрарады, яны усе кажуць, што, канешне, не хапіла часу і, канешне, каб гэта было больш там часу дадалі, ці некалькі зрабілі там больш саміх такіх вось гэтых стрымаў, але ж я не рэдактар Еўрарады, я гэтай справы не лезу. А ёсць, напрыклад, ну, возьмем як прыклад, адна з самых вялікіх у нас пляцовак, якую глядзяць онлайн непасрэдна, гэта звычайная раніца, то бок абычнае утро. Яны не рабілі, ну, ім вельмі важна прагляды там і так далей, але ж ўсё ж такі можа неяк было б ўсё гэта рассунуць там, хаця яны таксама не СМІ, а блогеры. Вова, что ты скажешь? Мне не хватило информации на самом деле, потому что ты действительно здесь прав, что у нас много разных блогеров, у нас много разных СМИ, которые могут писать там очень часто о каких-то там что сказал Протасевич, там, или что сказал режим, а что Лукашенко там сегодня одел, какие у него там условно часы и все прочее. Но вот про вот такое событие, действительно, выборы, которые происходят раз в 2 года, говорили на самом деле маловато, хотелось бы больше. Сейчас после стрима пойду, конечно, посмотрю дебаты на Белсате. Может быть, там я что-то так само. интересное произошло. Ну, так, это тоже надежда такая себе, ну, не ой какая. Поэтому хотелось бы больше, хотелось бы лучше, чтобы лучшая информация доходила не до тех, кто находится и так в контексте происходящего, а до тех, кто, например, там, когда-то был в контексте, сейчас уже давно выпал, чтобы как-то информация долетала до них. Но это, наверное, частично этим должна была бы заниматься сам Координационный совет, там, не знаю, там, группа, которая там, медиагруппа, которая есть, или там, не знаю, прости господи, секретариат, но там явно заняты чем-то другим. Ну, Вось на такой грустной ноте. Эта тема, мягко говоря, не хайповая. Мягко кажучи, не хайповая тема. Шмат трафіка на неї не зрубіш, і тому тое, што беларускія меды рабілі на гэту тэму, гэта таму, што яны самі разумеюць, што гэта важна. Гэта рабілі не для того, каб набраць себе праглядаў, а таму, што пасвяцілі гэтаму час, таму, што лічыць важным. Ну, слухай, ну, насамрэч, так, гэта понятно, што... Ну, глядзі, насамрэч, я згодзін, што тэма КР... Я даже ось пабачыў па Еўрарады, калі ў іх нейкая цікавая тэма, там, у іх там адразу далучаецца 600, там, 900 чалавек да праглядаў. Як только тэма КР, ось даже дэбаты, так, у іх там 70 чалавек, там, ну, то бок падае там адразу, вельмі падае. Але ж я ўсё роўна лічу, што прагляды праглядамі, хайп хайпам, але ж усё роўна прасоўваць неяк больш такія вось, ну, людзей трэба, ну, гэта маё меркаванне, неяк далучаць да тых працэсаў, якія праисходзяць, каб яны, ну, хтосьці прапусціў, хтосьці яшчэ паглядзеў там і так далей. Гэта не ў сэнсе, што я там зараз на нашы СМІ наезжаю і кажу, ах, вы такія-сякія. А я кажу про тое, што можа якраз тэма КР і не цікава, што калі КР працавала, акрамя скандалаў, якія там былі, ніхто нічога не абмяркоўваў сумна. А вось калі, памятаеце, які быў такі ў свой час, гэта і парламенцкі час у Беларусі быў, закон якога Лукашенко выскачыў як чорт з табакеркі. Ён гэта скарыстаўся. Вось, калі ён там...
коррупция там, всех порву, всех вось, у меня тут целый сакваяж там гэтых усього. Вось, то можа у будучыні трэба неяк гэта ўлічыць і цікава, не цікава, але ж трошечки больше рабіць на гэты конт. Ну что, мы сегодня... Саш, я буквально на секундочку, да, потому что тут я вижу правильно чат идет и спрашивает про разведку в МВД. В разведке есть криминальная разведка, но это бывший ДОР, то есть Департамент обеспечения оперативно-розыскной деятельности. Это те самые люди, которые ставят прослушку, то есть там, те же самые ноги, там всякие там, все, что связано с оперативной деятельностью, это все ДОР или криминальная разведка, но это не разведка вот в прямом смысле этого слова. То есть такой вот разведки, как там, не знаю, там нету. То есть военная разведка — это не то. Это ДОР, скажем так. Дякую, что долучились. Мы сегодня амаль что 1,5 гадзіны с вами поразмаўлялі. Вось. І зараз змянілось ваше ставленне ці не? Трэба галасаваць, ісці на галасаванне ДКР ці не? Ну, слушай, у меня точно... 2,5 гадзіны ўжо амаль распавядаем, чаму трэба. 2,5, боже мой. Не, цікава паразмаўляць. Аднойчы вось беларусы ўжо без тренировки так выбрали спачатку парламент, які прыняў канстытуцыю пад Лукашэнку, потым самого Лукашэнку, і на гэтым як бы ўсё. А таму я лічу КС вельмі карысны ў тым сэнсе, што ну можа лепей паглядзець, аб чым размаўляюць, што робяць людзі, якія хочуць быць беларускімі палітыкамі ў будучыні. Таму Вова, я лічу, што у гэтым сэнсе вельмі карысная структура, але чакаць шмат, конечно, не трэба. Просто с цікавасцю глядзець на гэтых людзей. Не, я, конечно, не поменял свое мнение. Голосовать нужно. Голосуйте, пообщайтесь со своими знакомыми, которые белорусы, которые находятся вне контекста, агитируйте, ну, попытайтесь. Ну, было бы, например, я был бы очень рад, что проголосовало не 6 тысяч, но хотя бы 10 тысяч. Это показывало, что мы идем, во всяком случае, в нужном направлении. Понимаешь, очень многие белорусы, которые находятся в эмиграции, они там, кто-то выезжал из Беларуси, никогда не голосуя в Беларуси. У вас, возможно, и не будет такого шанса проголосовать реально в Беларуси за какую-то политическую структуру в ближайшие годы. А может, вообще никогда не будет. Поэтому, если есть такая возможность, если есть такая площадка, как КС, пускай она лучше будет, голосуйте. Списки разные, списки, ну, действительно на любой вкус и цвет. Кто-то хочет то, кто-то хочет это, кто-то хочет договариваться, пожалуйста. И это в том, ну, это полезно, это нужно, и поэтому, ну, повторюсь, я и, надеюсь, жену свою тоже смогу убедить, чтобы она проголосовала. Ну, я смогу, я думаю, убедить. Угу. Ну, я таксама лічу, што ўсё ж таки трэба ісці галасаваць, але ж я лічу, што трэба больш прыглядацца да таго, што хто кажа. Трэба больш крытычна ацэньваць вось гэтыя ўсе прапановы, хто што робіць і так далей. А непасрэдна так, як я не іду ў КР, але ж я ведаю, што амаль што ўсе спісы, з якімі я праводзіў дэбаты, амаль усе спісы кажуць непасрэдна пра праводжанне паліграфа, паліграфічнай праверкі. І я лічу тым, ну, я пабываў у турме, я ведаю, што гэта такое. І не трэба плодзіць палітвязням больш. Старацца як можна магчыма пазбягаць гэтага. І таму я лічу, што КР непасрэдна таксама, калі хоча быць насамрэч сур'ёзнай структурай. І гэта вельмі галоўнае, што я лічу, што вельмі важна, каб людзі, ну, тыя, хто галасуюць і так далей, каб яны таксама ведалі, што ёсць бяспека, гэтым займаюцца на сур'ёзным узроўні. Таму ўсё ж такі я лічу, што паліграф неабходзін. Дзякуй за тое, што дачынілись, і жыве Беларусь. Жывеш. Такой жыве.